година і святло твоє вусни взяли мяне ў свой палон. Я п'яны, і ў маіх думках толькі ты. Вясна знянацку, я зноў палю свае масты. Так легка, так тепла, так добра. Твои рысы мне не дают зрабіць удых. Твои руки, я рады, што згубіўся ў іх. Ты роя заснула на маім плячы. Нічога, давай гадзінку памаўчы. Так легка, так тепла, так добра. Покричь
так наивно доверяю тебе. Я здаюся, навіть не потребуй. Ти смієшся, бо стаюся твоєю. Чи ти дьявол, або ж ти стігарший? Тільки поклич мене, я ужолю тебе. Чи ти дьявол, або ж ти стігарший? Тільки поклич мене, я ужолю тебе. Я ужолю тебе. Dziś późno pójdę spać, gdy wszyscy będą w łóżkach. Otwarte oczy mam, a głowa pełna i pusta. I nie wiem, o czym myśleć mam, żeby mi się przyśnił taki świat, w którym się nie boję spać, w którym się nie boję spać. Już na mnie idzie tłum i depcze wszystko po drodze. Nie mogę uciec mu, on też przed sobą nie może. Gwiazd już nie widać, no bo ja Вітанки, Аргана, вітаночки. Карацей, адбыўся мем. Я толькі перад самым стрымом высветліла, што ў мяне разраджаная мышка. Калі ўлічыць, што нічым іншым я карыстацца нармальна не магу, гэта, канешне, вельмі смешная сітуацыя. Я спадзяюся, што яна зараз не здохне падчас стрыма, іначай прыйдзецца сядзець пердзець. Спадзяюся, такога не будзе. Як твае справы, Аргана? Ну, магчыма, гэта ўсё гэта зацьменне сланечнае, толькі яно ў Амерыках, але паколькі я ў гэтай загніваючай Еўропе, то на мяне гэта таксама ўплывае. Гэта, мабыць, на тых, хто жыве у Беларусі, не ўплывае. Вітаначкі, вітаначкі. Як вашыя справы? Спадзяюся, на вас Меркурый усялякія зацьменні не ўздзельнічаюць. На мяне ўсё ўздзельнічае, калі паглядзець. Што толькі не ўздзельнічае. Хаця сёння, напэўна, мабыць, нешта ўздзельнічае, таму што ў мяне падняўся ціск пад канец працоўнай смены. Гэта не той, каб дужа мне ўласціва, але ціск у мяне паднялася так нармальна. Я думаю, не халер сабе, а можна ўжо пасля 30? Можна мне мае 20-е гады без вось гэтага, а потым разбярэмся. Ну, было б класна і 30-е гады, але ўжо там як пашанцуе. Обед, пирожок с картофелем, колбаска да чай з лимоном. Ну, гучить непогано. Особливо пирожок з картоплею. Зараз бы пирожок з картоплею. 30-е гады класны. А што? Яны павінны быць благія ці што? Я хочу, каб у мяне ўсе гады былі класныя, але
пажадана, каб усе траблы са здароўем хаця б як мага пазней былі. Потым разбярэмся з ім. Мне другі дзень навскасяк нейкая бязглуздасць. А, божухна. Спачуваю, Арыгана. Нейкі тыдзень у цябе, відавочна, выдаецца такі. Спадзяюся, потым будзе лепш. Не, я не галодна. Ну, канешне, пасля таго, як ты напісаў пра піражок з картопляй, я ўжо трошачкі галодная, але я насамрэч паела перад стрымом, але ось піражок я б затачыла, канешне. Агульная млявасць, разумею. Разумею, лепш. Я пра свае 30-е, а не 30-е мінулага стагоддзя Headhunter. Там, канешне, у 30-е мінулага стагоддзя ў Беларусі такое было. Не раю. Не самая прыемная час, каб тусавацца. Добренько. 40-вы не лепш? О, божухна. Ну, 40-вы сапраўды не лепш. Гэта праўда. Там абое гэтыя дзесяцігоддзі такое. Там не дужа каб шмат было класнага для Беларусі у мінулым стагоддзі. Не вельмі шмат прышпільных момантаў. Хаця і ў гэтым атрымліваецца стагоддзі таксама пакуль што не дужа файна ідзе. Сёння нават куртку згубіць прымудрылася, потым кругамі бегала, добра, што знайшла. Божухна. Сапраўды дзень нейкі. Сапраўды нейкі наўскасяк. Ну, файна, што знайшла. Куртка ўсё-такі такая рэч. Асабліва, калі падабаецца, то гэта ж шукаць, купляць, ай. Ну, я бачу, файна, ну, кшталту, я спачуваю, што тебе паганы дзень, але вось неяк прасцей, калі разумееш, што не ў цябе аднаго нешта сёння не тое, адразу пачуццё, што не ты адзін такі небарака. Раніцай выходзіш у куртцы, вечары вяртаешся без яе, ўсё адно спякотна. Ну, такі красавік у нас сёння зараз. У нас, дарэчы, увогуле цеплыня жэсць, нібыта нейкі, не ведаю, нават не чэрвень, а ліпень, таму што сёння 27 стопняў, гэта капздец. Вельмі спякотна на вуліцы. Можна проста літаральна выходзіць у шортах і цішоцца. Не, у цішоцца будзе спякотна. Трэба, напэўна, у майцы нейкай у топе выходзіць. Іначай капздец. Прывітанне. Таксама 27? А гэта дзе? 27. Патата меў. Ай, не припамінай мне гэты піражок. Я ўжо паела, мне нельга шмат есці. Я намагаюся есці менш, таму што мяне нешта на стрэсах разнесло напрыканцы году і на пачатку гэтага, і тым больш, што я зараз не магу на фітнесы усялякія хадзіць. Усё дужа праблемна, таму трэба менш думаць пра піражкі з картоплі, нягледзячы на тое, што я іх дужа люблю, божухна, як я іх люблю. Ну, так, разумею, але без такіх дзён спакойныя, файныя, не такія файныя, напэўна. Што з рукой? Headhunter, ты тут? Ты можаш зноў кінуць свой цудоўны кліп пра тое, што ў мяне з рукой, калі хочаш, вядома. Не хачу, так сказаць, пазбаўляць зорнага часу. Карацей, я зламала руку, я яе зламала на стрыме, гуляючы ў гульню. Вось. Ой, мегапазерскі, вітанкі. Сіманкі. Ой, дзякуй вялікі, Headhunter.
Дякую, дякую. А, ти вже питав, божухна. Все. Обыграв і знищу. Ну, тепер усі, хто не бачив гэты момент, знову убачить. Що за такое? Добре, добре, я дам боту команду. Слухай, сапраўды, ці можна її зараз додати? Мне вас цікаво, я ж, напевно, можу тебе Headhunter додати, каб ти нешта з ботом робив. Зараз така бабка чисто, я не розумію, а як усё працює? Напевно, можна когосьці додати, каб хтосьці, якийсь моцний чоловік узяв і так. Так. Ну, я не ведаю. Напевно, треба додати команду. Ах, гэта ў іншым трэба дадаць боці. Я зразумела. Добра, потым дадам. Давайте будзем гуляць гэтым разам. А то я зараз буду паўгадзіны разбірацца, бо я яшчэ з гэтымі ботамі. Добра, хацела б сказаць навамонную, проста яшчэ не до конца разабралася, што я хачу зрабіць з ботам, што там прыдумляць. Не хочется просто браць і паўтараць, што ў іншых ёсць. Мабыць, і варта. Ніякіх дуэляў няма ў вас поінтаў. Не біцеся. Сябруйце. Так, гэта, напэўна, добра. Бот пра Stream Elements, напэўна, возьму зараз усім дам поінта, каб вы маглі біцца ў дуэлях. Што ж зробіш, калі дуже хоча Headhunter кагосьці пабіць? Так, а дзе... Моя не разумець. Як усё тут гэтае робіцца? О, варажыць ёсць, дарэчы, мусіць быць. О, чат-бот я бачу. Чат командс, кастом командс. Напэўна. Ага. Все, я додала вас руку. Я не ведаю, што на гэта трэба будзе. Добра, все, я нешта сайт-трекаюся. Як вам дадаць гэтыя поінты, матка боска? Дуэл. Няма поінту. Добра, все, трэба потым, напэўна, разабрацца, бо я гэтыя штукі, я нічога не разумею. Няма пакуль што дуэляў, таму што няма поінтаў. Дарэчы, чаму гэта штука яна не пацягвае поінты з Твіча, але, напэўна, дурнае пытанне. Я не ведаю, як гэта ўсё робіцца. Бачыце, я ненармальная стрымерка, я асаблівая, я спешал. А, ўсё, enabled. Всё. Будуць вам ваши поінты, можете біцца. Все, шчаслівая. Все зрабіла.
До речі, сьогодні мост від Смоленська до Москви обвалився, саме час вертати його на Радім. Ні, ну ведаеце, Смоленскі настолькі файны, каб за яго спрачацца, я лічу. Я там была, мне не спадабалася. На мяне там голуб напаў, таму не раю, не найлепшае месца. Што, давайте спрабаваць запускаць гульню, пакуль вы там б'ецеся. Вам зараз цяпер поінты мусіць капаць. Напэўна, правда, выключыла мануальна каманду гэта на поінты. Потому что я не разобралась, я вырубила ўсё, што мне не падабалася, як выглядае. Всё. Хопить дуэль. Тебе няма лапанек. Всё. Запускаю гульню, а то дуркуем тут. А калі справай займацца. До рэчы, у нас гульня. Хейт смоленскі гол. Ну... Ён, канешне, відавочна не хацеў на мяне, гэта мяне атакаваць. Ён проста спужаўся калакольнага звону, таму што я была побач з манастыром, ля манастыра, там ёсць такі вялізны манастыр. І ён спужаўся і напаў на мяне, пакуль ляцеў. Ён заблытаўся ў мяне ў валасах, карацей, я абасралася. Дзякуй Богу, што голуб не абасраўся, будучы ў мяне ў валасах. Было б такое сабе. Так. Я, паходзе, гульня запусцілася, але я гэтага не бачу. Всё. Нешта ёсць, нешта грузіць, і яна не адказвае. Спрабуем яшчэ раз. Ну, гарбатка, гэта гарбатка. Лапы, лапанькі, так. Лапанькі, лапкі, лапанькі. Ну, просто называць іншыя поінты, просто поінтамі не цікава. Лапкамі можна заблытацца, а лапанькі гэта як шмол лапкі. Ну, а што мы будзем? Мы думаем, гульня? Ведаеце, самае смешнае, вось яна ў мяне учора запусцілася, а зараз можа і не запусціцца, таму што яна дурная. Яна чамусьці ў мяне запускаецца ў фонавым рэжыме. А, о, всё. Всё, бачыце? Не, лепш за Sims. Нешта запусцілася, і гэта добра. Ага. Хай музыка глушыць мае пачуцці, я губляю свой боль сярод шэрага. Боже! Матка боска. А може... Что за Сибир? Блядь. А можно мову поменять? Мне было здаецца... О, бля, яшчэ і дубляж на расійскай вы гоніце? Што гэта такое? Не, ну, у сэнсе, напэўна, у дзяцінстве мне б спадабалася, але, напэўна, не. О, ёсць польская мова, дарэчы. Але окей, я паставлю ангельскую. Ці... Як вам будзе больш зручна? На ангельскай ці на расійскай? Саба поболее, я слепая.
Просто мне гэта каробіць, калі я бачу напісанае Сібір на расейскай, потому что я, відаць, не гуляла у ліцушныя пераклады, і мне не звыкла бачыць такія на польскай. Ну не, тады будзе складана ўсім. Не, ну так будзе найменшай колькасці гледачоў, зразумела, калі на польскай. О, тут ёсць прывес. Так, я ж запустила демку. Не, я запустила The World Before, походе. Почекайте. Я хочу запустить спочатку демку. Я докладно демку запустила? А не, я запустила уже саму гульню. Не-не-не. Нас цікавить сьогодні демка. Пробачьте. Я думала, чому там на російській, тому що я запускала демку, проверяла. Почнем з демки, тому що мені так не сподобалась третя Сібірія, що у мяне няма даверу. Не глядзячы на тое, што у мяне знаёмая гуляла у гэтую частку і сказала, што яна нарм. Неблагая. Але я ўжо настолькі гэтымі пошукамі Оскара і ўсім астатнім дабітая, што я не давяраю. Unity. Тут, напэўна, была на ангельскай. Во, нормальны лагатып, божухна. На геймпаде таксама было цяжка. А дзе фэпасы? Аддай фэпасы гульня. Добра. Паспрабуем, давайте на... Ой, на сярэдніх бы дурныя нейкія. Ой. Ну, фэпасы зато ёсць. Цудоўна, цудоўна. Привезли нам, тут не завезли. Ну, давайте трошки цішэй зраблю. Мне здаецца. Так, нормально? Вам чутно? Спадарства. Скажите, калі ласка, ці вам нормально чутно мяне і гульню? Зараз наладзімся, каб усім было окей. Чутно? Цудоўна. Ой. А, сабы. А, памер сабаў няма, памер сабаў. Вось цудоўна, я проста ўбачыла ў кіраванні мышку, што можна ўсё рабіць на адной мышы, і гэта мяне цалкам задаволіла. Давайте профиль one. Все, круто. Что я ведаю про... О, марки вітанки. І вульгарыс, дарэчы, вітанки. Что я ведаю про гэту гульню? Вось тое, што ў апісанні напісана, што мы зараз убачым, як выглядае як выглядаў свет Сібіры, ну, гэтыя франшызы у росквіце сваём, наколькі я зразумела. Давайте паглядзім. Всё, я націснула New Game. Яно думае. Здаецца, заходзіў апошні раз, калі былі свіданкі з Дэніс. Гэта, ой, даўно было. Даўно. Увесь контент прапусціў, атрымліваецца. О. Синематик. Мы заслугоўваем синематик у старым стылі. Гэта што, свята?
А погодзьце, гэта паходзіць не сінематик, а на рухавіку. Ля, мы дачакаліся, што ў нас такое на рухавіку. Ну, выглядае, слухайце, пакуль што мне падабаецца гэта. Тут нават мне падабаецца вось гэтая стымпанкаўская цёплая колеравая палітра. Тое самае, што было на пачатку першай часткі. Ага, мы ў 37-м. Мы реально, мы что, рыли у 37-м? Хто жартаваў пра 37-е? Добра, нас клічуць Дана. На двары 23 мая 1937 года. Сёння мусіць адбыцца вельмі важнае здарэнне для мяне. Таму я пачынаю гэты дзённік. Вось, гэта я на сёння распачала весці дзённік. Сёння ў яе вялізны дзень. Яна абраная сярод усіх студэнтаў музыкальнай акадэміі, каб граць лебедзіную песню. Гэта гімн Вагіна, то бок горада, дзе мы знаходзімся, на галоўнай плошчы. Яна не спала ўсю ноч. Не спала ўсю ноч. Я вельмі напужаная. Не магу прымусіць сябе сыграць гэту цудоўную мелодыю яшчэ раз перад тым, як сысці. Што яна значыць? Што яна значыць? Карацей, яна хвалюецца перад гэтым выступам, наколькі я зразумела. Нічого яна не можа паесці, настолькі яна хвалюецца. Ёй маці зрабіла цудоўны пірог з шакаладам і абрыкосамі. Блін, я б хацела сабе пірог з шакаладам і абрыкосамі. Яе бацькі не прыйдуць паглядзець. Сэд. Я і місіс Цыммер ужо прыбылі. Яе настаўніцу клічуць місіс Цыммер. Цікава, якая жаночая форма, імя Ганс. Ну так, чыста цікава. Гэта, дарэчы, гэта ж не міс Кейт Уокер, гэта іншая персанажка. І танкі. Дарэчы, Ганна, сапраўды. Я думаю. Значыць, так, спадарыня Ганна Цыммер. Ага. Ясна. І спадарыня Ганна дапамагае маці у майстэрні ці ў краме, не ведаю. Бекман. Хто такі Бекман? Яна. Фрау Бекман. Ясна. Спадарыня Бекман чакае мяне. Яна рэктарка акадэміі. Трэба спыніцца пісаць. Ясна, всё. Смокнуць бацькоў. Бегчы. Ясна. Ганна Цыммер. Ага, дайце яшчэ пагляджу, што ў нас ёсць. Дана, яе дакументы, інвентар. Стары добры інвентар, вы паглядзіце, мы можам паглядзець на ўсялякае.
О! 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 The Hymn of Wagen, my favorite concerto. Ага, гэта канцэрт для піяніна. The Hymn of Wagen, my favorite concerto. Гэта тое, што мы будзем гуляць на чарнушка. Ага. Оу. My convocation notice from the Music Academy. А. I have to give it to Frau Beckmann once I arrive at the Ага, square. гэта ейны дазвол мусіць быць. Ну, пацверджанне ад акадэміі, што яна вось удзельнічае ў мерапрыемстве. Добранька. Слухайце, мне пакуль што добра, мы ў гулі 5 секунд, але мне пакуль што падабаецца дух арыгінала, ну вось ёсць трошачкі, мне здаецца. I need to hurry. Ага, Frau Beckmann said she will be waiting for me on the square at the top of the main нам street. трэба ісці як мага хутчэй, таму што нас будзе чакаць спадарэнне фрау Big day Бэкман. today. Hey, Dana? Afraid so, Herr Baumgartner. Так, бяжым, пані, бяжым. Нам трэба... Калі двойчы можна было націснуць, то Кейт бегала, ты пакуль што не можаш бегаць. Ну, добра. Галоўнае не спацець перад канцэртам, я разумею. О! Цяпер мы можам бегчы, Looks нормально. like everyone left in a hurry. Ага, Oh усі. my goodness, they must all be waiting for me on the square. Усе спяшаюцца і чакаюць на нас на плошчы. А мы яшчэ не на плошчы. Мы ідзем быць чарапаха. Not bad at all. I wonder if Papa would sell it in his shop, though. Кажа, што няблага. Цікава, ці тата гэта прадае ў сваім... Прадаў бы ў сваёй краме, то бок яе бацька прадае карціны. Ага, reach the main square. I need to hurry. Ага, нам Frau трэба... Beckmann said she will be waiting for me on the square at the top of the Двойчы, main о! street. Я ведаю, што так можна рабіць. Мы не спяшаемся. Ну, а куды спяшацца? Такі дзень файны. Як у жыцці. Усё, птушачкі пяюць. Прыгожа. Вось, мусіць быць вось гэта суворая жанчына, гэта спадарыня, гэтая фрау Бэкман. Ой, нас усе чакаюць. Бля. Матка боска. Ну, гэта пападос нейкі ўжо. Чаго вы на мяне ўсе так глядзіце? Ля. Краіны вішнура. Так, вось выглядае як вішнура, сапраўды. Guten Tag, Frau Beckmann. Ah, Fraulein Rose, there you are. Ага, You're perfectly on time. Thank you, Frau Beckmann. цудоўна. Suffice Мы to не say, I прасралі expected nothing дедлайн. less. May I have your convocation notice? Так, трымай, каля ласка. Ага, нам трэба будзе зараз абраць сярод дакументаў. А як? А ось так. Ага. Файна. Трымай. Thank you, Fraulein Rose. Наше Now, прозвішча Роуз Performing at the Потребуется annual spring ружа. concert is a great honor and rewards the best Music Academy student of the year. So it is imperative that you show yourself worthy. I will do my Мне best, здаецца, Frau мы зараз Beckmann. праеб'емся неяк. The piano is ready. Make this day yours, Dana Rose. Ля, страшна. Нейкі ціск я адчуваю грамадскі. Я дрэнна дзейнічаю пад ціскам. Ага, вось на гэтым будзем граць. Толькі не прасіце мяне, окей? Няхай яна сама. У мяне лапкі. То бок кляшня.
Вогонь! It'll be all right. It'll be Все all будет right, файно, Dana. Дана. You will not make any mistakes, and they will come out of the tower. А, хтось мусить вийти. play something then. Oh, good grief. I'd better. I have to activate the piano first. Ага, нам треба його There's a mechanism активувати. on the side of it. Механізм on the side of it. О. Ага. Once I've activated the piano, everything will be ready to go. Давай, я хочу. Once I've activated the piano, А, ось. everything will be ready to go. А куди? Матка боска. А, ось. Ага. Карацей, гэта іконка, значыць, што я магу маніпуляваць аб'ектам. Значыцца, трэба працягнуць. Ага. У патрэбны накірунак. Everything's ready. All I need to do now is arrange my sheet music and begin. Ну, гэта ж заводное піяніна. Тут же стимпанк і ўсё заводное. Як Оскар. Оскар. Погнали! Не, ну слухайце, прыгожа. Гэта круто, што тэхналогіі нарэшце дайшлі да таго, што мы можам убачыць сусвет Сібірыі у 3 вымярэннях. І вось прыгожа, як у сінематыках у свой час. Я ў дзяцінстве абасралася б, напэўна. Ад шчасця. О, оркестр. Почекайте. Не, там оркестр был. У першай частцы быў горад, дзе трэба было зрабіць так, каб оркестр загуляў. А то бок трэба, гэта як у Beat Saber, не, у Guitar Hero. Ёй, карацей, трэба выключна правільныя ноты націскаць, і тады, калі скоўр дастатковы, то ўсе аўтаматы выходзяць з належных месцаў. Я зразумела, гэта Guitar Hero. А, найс. Гэта вялізны арган? Ці што? Бля. Гэта прыгожа, слухайце. Блин, капец. Добра, што мне не трэба нічога рабіць. Іначе я бы ўсё ўсрала. Блин, слухайце, мне насамрэч з дзяцінства хацелася ўбачыць гэты сусвет, вось ведаеце, рэальна ў росквіце, як яно мусіла быць,
у ідэале, таму што тое, што мы бачым у першай частцы, гэта ўжо заняпад гэтага сусвету і гэтых тэхналогій. Ага, цяпер мы ў саляной шахце ў 2004 годзе. І я падазраю, што мы будзем міс Кейт Уокер. Ці не? Ля, у яе адзенне як у Кейт Уокер. Валадарка. Валадарка выглядае цудоўна. Так, гэта The World Before, нібыта 4-я частка, але мы зараз гуляем у дэмку, у пралог. Мусіць быць, і з гэтага пачынаецца і цэлая гульня, якая ў мяне ёсць, дарэчы, яна набытая. Проста я захацела распачаць з дэмкі, таму што яна называецца пралог. Так. Ага, мы можам чытаць свой дзённік, каб ён нам напамінаў пра папярэдняе здарэнне. Кацін! Ой, дзякуй вялікі, мур-мур-мур, котачка. Дзякуй вялікі за то, што застаешся ў кацінай сям'і ўжо амаль год, 11 месяцаў запар. Ўжо 10 месяцаў запар і 11 месяцаў цалкам. Дзякуй табе, вялікі котка. Дарэчы, вось кацін прыйшла, зайшла з нагі, паваркатала, памяўкала. А ці вы ведаеце, што гаспадарыня Кацін выйшаў летсплей на ейным ютуб-канале? Ці вы ведалі? Ведалі? Цяпер вы ведаеце. Таму гэта павітайце цудоўную геймер-блогерку. Не кажа, а я ўжо сказала на канале Кацін. Кацін, ты можаш... О, все, Арыгана выклала спасылку. Дзякуй вялікі, Арыгана, все. Ваши там падабаешкі, ўсё такое. Я яшчэ не паспела паглядзець. У мяне вось літаральна ў браўзары адкрытая ўкладка. Вось я хацела фарбавацца і глядзець, але я падумала, не, я не хачу ў фоне, я хачу паглядзець нармальна. Таму я пагляджу нармальна пасля гэтага стрыма, перад сном, мабыць. Вось. Всё паглядзім, всё зацэнім. Не, ну калі ты не хочаш, я магу не рэкламаваць. Калі табе не ок. Там ўсё дрэнна не цікава. Вось мы паглядзім, ці там сапраўды ўсё дрэнна і не цікава. Я свой першы стрым таксама казала, ну, першы стрым думала, дрэнна не цікава, людзі падпісваліся, мабыць, нармальна. Табе, вядома, не цікава, ты гэта манціравала, ты ўсё бачыла 100 разоў, а мы нічога не бачылі, нам цікава. Добра. Ага, гэта я ўжо прачытала. І так, наконт, гэта новая частка, ну, яна называецца The World Before, але можна сказаць, што гэта 4-я. Ужо позна ты атрымала рэкламу. Всё, прымай. Хэтхампер, прыменшыкі любові. Галоўнае, каб былі ў каментарах. Так. У нас ёсць Кацюша. Talk to Кацюша у нас Objective. Вось вы не бачыце гэты кринж, а я ўжо убачыла. Seeking Kate Walker. Nick Кантин Reports. Мы шукаем Кейт Уокер, то бок, дзякуй Богу, мы не Кейт Уокер з фрызурай такой мусіць быць, не ведаю. Нам наша мэта гаварыць з Кацюшай. Ага. I'm given to believe that Miss Kate Walker was among your closest friends, which is why I'm writing to you. Мне поступила інфармацыя пра тое, што міс Уокер была сярод вашых найбліжэйшых сяброў, таму менавіта таму я і пішу вам. Мне трэба патлумачыць, чаму I'm no longer mandated by anyone to find the young lady. Чаму я больш не упраўнены
шукаць гэту дзяўчыну. Што? Крыцей спадар Нік Канцін шукае Кейт Уокер. Нешта ён тут муціць, кажа, што яму, што ён дужа хоча знайсці міс Уокер, нягледзячы на тое, што яна сябе уцягвае усялякія непрыемнасці. Карацей, мы паходзе шукаем Кейт Уокер, ці мы ўсё яшчэ Кейт Уокер? Я пакуль не зразумела. Нік Канцін, гэта ці не наш, не Кейт гэты начальнік. Я ўжо не памятаю за лор, ні шару. Гэта ўжо пасля смерці Сокаля, ягоная апошняя была 3. Але пакуль што мне падабаецца. Пакуль што выглядае няблага. О, яшчэ... Оля. Ага. Ага. Гэта наше пісьмо да бацькі атрымліваецца. А не, не бацьку. Боже, там прачытала як father, а тут dear Mr. Foster. Foster — гэта дакладна ейны начальнік, таму што ў мяне ў галаву угравіравалася назва Foster і Лармонт, кантора, для якой яна працавала. Таму гэта ейны начальнік, яна піша ейнаму начальніку. Яна знайшла, дзе... Ага, яна знайшла Юколаў і бачыла з імі Кейт Уокер апошні раз з імі разам. Ага, they told me, яны сказалі мне, што нягледзячы на ахвяру Оскара Аўтаматона, дзеля таго, каб яе абараніць, яна была ўзятая гэтай... Карацей, за краты пасадзілі мясцовыя чалькі. Слухайце, а чым скончылася Сібірыя апошняя 3? Я не памятаю. Блядь. Вось гэта праблема. Дайце я пагляджу свой стрым, пачакайце. Я памятаю, што мяне згарэла срака, а ўсё астатняе мой мозг заблакаваў. Давайце я запушчу, пагляджу, з чаго я згарэла. Мне здаецца, там была нейкая абсалютна невыразная канцоўка. Бля. Трэба было паглядзець перад стрымом свае ўласныя відосы, але я гэтага не зрабіла, таму мы зробім гэта зараз. Чым усё скончылася? Мне грэла срака ад таго, што Оскар воскрос. Так, я яшчэ памятаю, мне грэла срака, што Кейт носіць ягонае сэрца, таму што ён жа вельмі гуманізаваны, ну, кшталту персаналізаваны, ўсё такое. Нарэшце канец Сібірыя 3, вось называецца у мяне відос. Але гэта мусіць быць DLC ўжо. Пачакайце. Хвілінку. Зараз будзе дзве богемы. Нейкі. І... Так, пачакайце. Пачайце, мне тэлефануюць. Што мы тады ўвогуле можам сюды прыйсці, калі нам сюды не трэба. Кіраванне з клавіатуры у другой частцы, дарэчы, хтосьці спрабаваў, а яно там ёсць. Так, дзе канец? Богема, хутчэй. О, і тут катсін паказваюць, і там катсін паказваюць. Горад не вельмі прыгожы горад. Так. О, вось мы гуляем за Оскара цяпер. А, вось канец, я памятаю. І быў дым так, каляровы. Так. І лжа Оскару.
До речі, вось яна даедзе да фінішнай кропкі, што будзе там сядзець, пакуль не памрэць, ці як яна пазбавіцца іх. Ну і яна збіраецца, мне здаецца, з юкаламі сядзець, пакуль не памрэ. Всё. Так, мінус Оскар. Ага, одновокі. Можна моя гульня скончыцца? Можна моя гульня скончыцца? Гэтая. Не? Я думала, ён фак паказвае. Сама гляджу, сама смеюсь. Смешна пажартавала, хихех. Лепш бы ён вось так ляжаў з факам. Шталтуе. І капец я худая была. Нормально. Фак Кейт Уокер. Ну. Ага, і яна пропустила ёкалаў, і яе спіздзілі. Ага, ага. А яно вось так скончылася? Ну не дарма у мяне срака згарэла. Так, я прыйшла глядзець, якая была худая. Call of Duty нейкая пачынаецца. Я спадзяюся. Зараз нам дадуць аўтамат, і мы ўсіх перастраляем. Ха-ха. Плывыце сасіскі па жыцці ў колы. Ага, гэта цётка, я памятаю яе. Зараз яшчэ 5 гадзін гульні. Што за пісец? Ну, хаця б і колаў не расстраляў. А што яны робяць у паветранай прасторы іншыя краіны? Гэта канец гульні? Так, вось, блин, я успомнила. Слухайте, я знову гэта у універы, бля. Гэта будзе прышпільна, калі гэта канец гульні. Кшталту гэта настолькі фейл, наколькі гэта можна. Окей. Мне чамусьці чырвоным за... Нават цітраў не паказалі. Я гэты момант памятаю, што яны цітраў не паказалі. Ясна, ясна, блядь. Ясна. Пиздец, давайте. Я удзячная свайму мозгу за тое, што ён заблакаваў гэты ўспамін, нягледзячы на тое, што я манціравала тик-ток яшчэ з гэтым момантам. Ён абсалютна заблакаваў, сцёр гэтыя дадзеныя з маёй галавы. Дзякуй табе, вялікі, моя думалка. Яна захавала маю... Таму што калі б я памятала, ну, захавала веру ў гэтую франшызу, таму што калі б я памятала зараз у гэты момант, што я адчувала ў гэты момант, я б ні за што не запусціла гэту гульню, нягледзячы на тое, што мне няма ўва што гуляць адной рукой. Добра, цяпер мы памятаем, што міс Кейт Уокер, яна была спізжаная злымі рускімі. Вось, таму мы яе шукаем. Насамрэч, чыста канцэптуальна так, нягледзячы на тое, што мне зараз срака знову гарыць па-новае. Вось, канцэптуальна, слухайце, гучыць файна. Таму што у першай частцы і ў другой нашая мэта — гэта пошукі. У першай частцы мы шукаем Ханса і Цыммера. У другой частцы мы шукаем Сібірыю. У трэцяй частцы мы шукаем небяспеку і піздзюлі. А ў гэтай частцы мы шукаем Кейт Уокер. Што гучыць больш падобна на першую і другую частку. Мне падабаецца, у нас ёсць пэўная мэта. Не проста шлях кудысьці. У нас ёсць мэта. Файна. Добра. Міс Уокер спіздзілі. Яна зараз знаходіцца ў саляной пячоры.
гэта насамрэч трудовы лагер для тых, хто на хіміі. Ясна. Імі займаюцца неанацысты, якія шукаюць некую херату для сваёй нацыі. Я толькі што прыбыла ў рэгіён, як чакалася, пячоры яны, чалікі, якія вартавы, яны адмовіліся аддаць міс Уокер. Яны не пагадзіліся на хабар, нягледзячы на тое, што ім прапаноўвалі нармальна так грошай. Але вартавыя сказалі, што ёй нарм там пячоры ў трудавым лагеры на хіміі. Яшчэ яны нешта пахіхекалі праз тое, што яна неяк вельмі зблізілася са сваёй сукамерніцай. Божых на слово успомніла. Сукамерніцай. Вось, у яе ёсць сукамерніцы, і яна з ёй наблізілася. Разумею. Я не сидела, але могу зразумець. І смяяліся з таго, што дзве маладыя жанчыны абаранялі адна адну. Ну, што будова раман. І ўсё ж такі у гераіні атрымалася даць ім хабар, і вартавыя пагадзіліся перадаць маленечкую сумку для міс Уокер. Тым часам, пакуль я знайду магчымасць трапіць у гэтае осінае гняздо, у мяне няма іншага выбару, акрамя як давяраць ім. Окей. Talk to Катюша. А што, калі Катюша гэта Кейт Уокер? О, будзе, канешне, кекна. О, це шо? Поэма Пушкіна. Жарт. Вершы Пушкіна. Гэта што? Я расійскую мову адключыла чыста для жарту? Ой, блин, як яно перакладаецца? Як яно на расійскай мове было, што у глыбіні сібірскіх шахт вось гэта. Карацей, хто чытаў... Бля, слухайте, трэба загугліць. Так ужо і быць. Бля, зараз, канешне, будзе супер момант, калі я буду чытаць на расійскай мове на сваім стрыме. Але давайте гэта прасякнемся. Я хаця б паспрабую перакласці, мабыць. Ну, гэта, канешне, супер чізі момант. Мы не памятаем Пушкіна выдатна. Сібірскіх... Я не памятаю гэты верш. Блин. Блин, я гуглила. Пушкин у глубине сибирских шахт. Такая, блядь, в глубине. В глубине сибирских руд. Матка боска. Блин, а калі гэта перакласці... Не, ну калі гэта перакладаць на беларускую мову будзе без... На якую мне перакладаць? Як гэта робіцца на тэлефоне?
Блін, добре, адразу я вибачаюся за те, що буду читати на російській, у мене телефон чомусь не хоче перекладати нормально, так, на беларускую. Я не могу разобраться, як гэта рабіць з телефона. Таму, прабачце, загадзя. Во глубине сибирских руд храните гордое терпение, не пропадет ваш скорбный труд и дум высокое стремление. Несчастью верная сестра, надежда в мрачном подземелье, разбудит бодрость и веселье, придет желанная пора, любовь и дружество до вас дойдут сквозь мрачные затворы, как в ваши каторжные норы доходит мой свободный глаз. Оковы тяжкие падут, темницы рухнут, и свобода воспримет радостно у входа, и братья меч вам отдадут. А, я ведаю гэты верш, мне здаецца, мы яго ў школе вучылі. Я толькі напрыканцы успомніла вось гэтае пра темницы рухнут, и свобода воспримет радостно у входа, и братья меч вам отдадут. Гэта быў, напэўна, адзіны момант, які мне спадабаўся і які я зразумела, ну, кшталту бойка за свободу. Тыщ. Вось, ну, жыццёвы, канешне, тэкст. Ну, лол. Добра. Гэта быў дзіўны экспірыенс, ведаеце, шукаць, не памятаць, што там і як там. О, гэта што? Гэта... Katyusha's punk group. Would love to have seen them. Катюша была ў панк-групе. Угу. Ясна. Що? Тут ще поглядзелі. Ну, добра. Ну, гэта... Калі яна была ў панк-групе, то мусіць бы гэта не Кейт Уокер, таму што... I better freshen up first and see how Katyusha is. I'll pick up my gear after. Better not hang around getting ready. Simona isn't the worst guard here, but best not get her back up. Ага. Ну що, Катюша? Що скажеш? Sleep okay? Like a bear. Yeah, I heard. Better get ready, Katyusha. I feel like I've been run over by a tank. Не, ну давайте, я не веду. Давайте запитаємо. You okay? Sure. Digging an assault mine 12 hours a day in the hope of finding a fragment of ivory? Couldn't be better. Don't let it get to you. Maybe I'm a fool, Kate. Гэта Maybe I Кейт? should've listened Гэта to my реально folks. была Кейт? Вось гэта If I'd Кейт? stayed in line in the national choir like a good little pawn instead that's of forming an probably Kate. anti-establishment punk group, I would not be here now. А, яна у anti-establishment I'm glad I've punk got group. you, though. Спасилку Listen, зрозуміла. Katyusha. We're going to get out of here, right? Жыццё. Yeah, right. If you say so. То бо гэта сапраўды Кейт. У яе цяпер новая фрызура. Блін, мне падабалася яе старая. Ну, яны сапраўды аднолькава выглядаюць. Слухай, мабыць, іх усіх тут стрыгуць у гэтым эстаблішменце расійскім. Халера яго ведае. Today's the day we're supposed to take over from Team Orange in Gallery C, right? Don't remind me. They Ну, say it's пачатак really быў tough. прыгажэйшы. А можна мне проста Isolated with no чыста rescue party on пачатак hand. без Which вось is crazy, гэтага? because it's the фотка worst сапраўды gallery як for Кейт. cave-ins. То бок гэта мусіць быць Кейт, але што ў яе там, чаму ў яе ў дзённіку напісана, нібыта яна шукае Кейт? Гэта Катюша шукала Кейт? Што адбываецца? We should get going, Katyusha. I mean, what if the guard catches us slacking off when we should be ready? Who? Simona? She's no altar girl, but she's not the worst around here. Вітанки, вітанки. True. But I will be ready in time to leave. I just want to get all the rest I can. Come on, Katyusha. Better get ready. Sure.
Okay. 5 minutes, no more. Da? Да. Кринж. Боже. Я разумею, что Сибирия заўсёды была кринжом в этом сенсе, але кринж. Рука на месцы рука. А ўсё яшчэ баліць. Мыемся. Heavy Rain пайшоў. Гэта такі жыццё паматала, капец. Няўжо сапраўды Кейт? Better not forget your good luck charm. Don't think I've ever seen you without it. That's all I got left. Паходзе, good luck charm, гэта сэрца Оскара, бляха. Блядь, гэта сэрца Оскара. Хопіць насіць сэрца свайго сябра. Кейт з другой часткі ніколі б з ім так не зрабіла. Які кринж. There's all Oscar's data inside. Lucky enough to steal it from the Штосьці не militia soldier who picked it мяняецца. up at the frontier between Baranur and the Yakast. I just need to find a compatible body for it. That is, if I ever get out of here. Гэтая ляснутая знову шукае цела для гэтага сэрца, блядь. Жанчына, супакойся, дай памерці Оскару, божухна. А можна мне просто ў 37? Я ніколі не думала, што я гэтага скажу калісьці. А можна мне ў 37? А гэта што, таксама Пушкін? Code of Conduct. Кодекс поведения. Ага, у нас у жильцы Катюша Спиридонова и Кейт Уокер. Это Кейт Уокер. Яны чисто по прышпілу пасадзілі Катюшу и Кейта. Вось я могу націснуць ріты, але мне будзе менш зразумела. Ну, тут, походе, звычайная тэма. Шо? Любое шаг улево, шаг направо, и пизды. Всё. Introspection. Мы просто посидим, подумаем. God, another day of hard labor. Капец, ну Кейт What are you gonna do помотала. now, Kate? Слухайте, яна Jeez, can't дуже як believe it's been персонаж almost a year змінилася. since the militia sent me here. Ага, яна Gotta тут get уже out, год. move on. Whatever that Яна might be. неяк больш жорсткая How, though? стала. No news from outside, nothing. То бок, Does anyone even know I'm here? For Christ's sake, someone must be looking for me, mustn't they? Mustn't they? Не. Что готово? Як я читаю Пушкина? Что ты там зрабіў, Хантер? Добра, я хочу адзначыць зараз, што вось гэты момант хутчэй за ўсё быў спіжаны з Life is Strange. Магчыма. Таму што Life is Strange таксама ёсць моманты, калі персанаж можа проста сесці кудысьці. Нібыта думаць сам сабе, вось таксама будуць паказвацца такія прыгожыя сцэны. Мне здаецца, яны тут натхняліся, відавочна, Life is Strange. Мне пачулася, Катюша сказала, блядь, ну давайте паслухаем. Магчыма, гэта я сказала. Магчыма, гэта
Катін подумала. Голосно. Так, дайте погляджу, что там Хедхампер отправил. Заховал навечно. Что я гэтага скажу? А можна мне просто у 37? Я ніколі не думала, што я гэтага скажу калісьці. А можна мне ў 37? Сапраўды па-за кантэкстам. Не паказвайце гэта ў твітары. Яны не зразумеюць. Ну шо, Катюша, дык а шо нам трэба рабіць? Get ready for work? Just need to grab my bag, and here we go for another day's toil. Гэта падказка была. Давайте, глядь, бяру. Бяру свою сумку. Бусь. Glad you're here. О, Let's stay close, Katusha, okay? о. Блін, ну кейс шкада цэлы год у гэтым. Hey, you've got mail. Але гэта смешна, конечно, што з імі размаўляюць на ангельскай. It's for you, Amerikanska. Американска. Thanks. No stalling you here. You got 5 minutes to see what's inside. Or else a less friendly face will come to get you. Кокаин. Ну, давайте глядзець на кокаін. У нас не шмат часу. О, boarding pass. О, у нас билетик. Ага, у нас квиточек у Нью-Йорк для Кэтрин Уокер. О, музычная скарбонка. This melody stuck with me throughout my childhood. I remember even my mother couldn't find out what it was called. It belonged to my mother. I used to play with it when I was a kid. Ага. Гэта наша маці штука. Olivia Foster, New York. Оливия? What could she have sent me given our dispute after my leaving with Hans? Оливия? Ха? А мне здавалася, яна занятая смактаннем Strange. струка нашага екс-бойфренда. August 23rd, 2003. Dear Kate, wherever you are now, despite the sad news it contains, I hope this letter reaches you in time for you to make preparations to return to New York. Your mother, Sarah Walker, passed away last night at Mount Sinai Її Hospital. маті померла. She had been doing poorly for several months, and her death was no doubt a release. The funeral will take place Thursday, next week. We pushed back the ceremony so you can be with us. Яны адклалі If I'm цырымонію, not каб яна могла mistaken, быць returning там. to the United States means you run the risk of having to answer to the law. Sometimes it's better to pay your Яна debts to пропустила- society instead of being forever on the run. Оливия, иди нахуй. Once, just put aside those senseless, adventurous pretensions of yours. Яна не могла быць на They've already секунду cost you your friends нормальной. and family. I beg you, Kate, please come back and say goodbye to your mother. Call me so we can organize your return in the best conditions possible. I've enclosed your mother's pendant. According to her, you used to love the mystery of its melody. I promised her I would send it to you. Call me for the sake of what's left of our Не, ну friendship. мамка у нас, конечно, Оливія. така собі була, гэта правда, але 212
359 1519. Нумар! А дайте телефончик знову. Пліз, телефончик. Карацей нам написала Оливия. Яна сказала, что наша маці памерла. І вось яна нам даслала ліст, але ліст вярнуўся ёй у United States. І таму Оливия подумала, што мусіць быць, што мы напароліся на нейкія траблы з законам. І пасля гэта яна сказала, ну і добра. I'm so proud of your concert on the square at the Academy of Карацей, Music. ідзі нахуй, Оливия. We shall find a pretty frame for your diploma. Вось, і гэтая частка Thank you, мне mother. больш падабаецца. Once you've finished your studies at the Academy of Music next year, you'll be able to start higher education at the Paris Conservatory. Won't she, Anton? Of course. Of course. Then, my darling, you'll become a great concert pianist. You make us so proud, doesn't she, Anton? Of course. Of course. So proud. I really do want to become a concert pianist, but the thought of leaving Papa, you, and the house to go to the Paris Conservatory doesn't exactly thrill me. And it's perhaps not such a bad idea for you to move away from Wagen. Times are hard at the moment for people like us. I do worry about your health still. Thankfully, Herr Что, Gustav agreed to take you on at the mountain так refuge this само, summer. Oh, yes. That mountain air will стоп, do you вот a это world 37. of good, my dear. By the way, did you write to Herr Gustav to thank him? У Германии ці Well, I некай was very busy Бельгії. rehearsing the concert, you know. The gentleman is offering you a job, Dana. Thanking him is the very least you can do. Yes, Mother, I'll do it right away. Карацей, што нам у лісце Алівія пасля таго, як сказала, вось што ну і добра, ну тым сэнсе, што вось ты нагулялася, Кейт, назбягалася са сваім Хансам, вось і пасядзі цяпер і падумай, а то я назбягалася тут, цяпер бяры гэта... Карацей, вось табе наступствы тваіх дзеянняў і сядзі, пярдзі. Я подумала, што, ну, канешне, Алівія, ты ахуела. Нармальна? Нармальна? Хто б казаў, Алівія, такая ўся прыклад маральнасці мне. Ну, карацей, маці Кейт памерла, ейнае пахаванне ўсё адкладалі дзеля таго, каб дачакацца Кейт. Кейт яны не дачакаліся. Вось. Гэта, напэўна, пратэрмінаваны ўжо квіточак, каб яе вярнуць. Ну, карацей, вось таму яе гэта парвало. Во! Алівія, та яшчэ сучка, канешне. Капец, тут, напэўна, трэба, каб закаціла, трэба гуляць з самага пачатку. Я, канешне, хачу пагуляць у гэту участку, але ці не прайсці гэты пралог, і пакуль я аднарука ўсё адно не праходзіць ці першую частку на стрыме. А то я ўпэўнена, сярод вас ёсць людзі, якія ў гэта не гулялі. Я сама амаль нічога не памятаю, што там за біф быў. Я памятаю, што Дэн, вось я ўспомніла, Дэн наш былы, Дэн замуціў з Алівіяй потым. Калі я не памыляюся. Ніколь, калі шчыра. Ну... О, шуфлядка. Добра, мы пачнем адсюль. Оп. Чуваецца бы амнезія нейкая. Оп. Хова. Там таксама вось... Такімі рухамі ўсё робіцца. Добра. О! Як нетыпова. А шо? А мы нічога не можам? А, можам. Гэта
Ліст да ейнага бацькі. Нейкага Адама. Добра. Гэта пісьмо ад Хера Циммера. Окей. Мне праблема ў тым, што ўсё гэта перакладаць мне дужа улом. I ought to put these away before I lose them. I'm pretty sure I know this piece by heart now anyway. Можна выкідаць, таму што мы гэта ведаем на памяць. Цудоўна. Ну, шуфлядка. Нам трэба адчыніць шуфлядку, але перад гэтым трэба прыбраць вось. Не, мы не прыбярэм. Добра. I should think you'll be needing a pen to write that letter, my darling. The diploma Frau Beckmann gave me after my concert on the musical square. Гэта наш Mama was so дыплом proud. музычнай акадэміі. Найс. А што нам трэба зрабіць? Нам трэба адказаць Херу Густаву. I need a pen to write back to Herr Gustav. Herr Gustav, my future employer. Thanks to this summer job, I'll be able to help Papa pay for another year of schooling at the music academy. Окей, мы распачынаем 5 ліпеня і скончым напрыканцы жніўня. Трэба будзе граць у цягніку па ходзе на піяніне. Ну, не так пагана. Так, нам трэба чым напісаць, знайсці. Добра, пакуль нічога тут няма прыдатнага. Ну, гульня ж першая, яна выйшла больш за 20 год ужо таму. Таму гэта нармальна, што не шмат хто ў яе гуляў. Калі ў свой час яна не трапілася і не зацікавіла, то вельмі лёгка прапусціць было. Нягледзячы на тое, што яна дужа папулярная, але калі не было нікога, хто б параіў ці настаяў там, напрыклад, то, вядома, вельмі проста прайсці міма. О, бацька, трэба у яго запытаць пра нейкі аловачку. Не, нармальна яго гэта. Блін, гэта, слухайце, нагадвае кшталту першы самы ўзровень пазл з першай Сібіры, дзе мы проста ходзім па памяшканні нейкім, нешта торкаемся і збіраем званочак. Papa, could your pen be around here somewhere? Could be, I suppose. Vorarlberg automatons. These machines are incredible. Яна сапраўды дуже багаваная, але... О, глядзіце, глядзіце! Аўтамат Фаральберга! Ей! Фабрика Фаральберга. О! Успаміны, ностальгія. Добра, дайце глядзець, што у нас в шуфлядзе. No pen here. Няма. Ручка тут. О, ручка. Papa's pen. Perfect. Цудоўна. Що у нас у гэтай шуфляде? Papa is so untidy. Фух, ты яшчэ мае шуфлядкі не бачу. You could close the drawers when you're done, little Miss Nosy. Добра, я зачыню.
Що? Капець, він зауважив, що я їх не зачинила. О, батько. Dana Poppet, I'm busy right now. Окей. Заняти, так заняти. Пришпільно, конечно, що я ну цалком трохи вмяровая, так незвичайно. Ха. Не. О. О, алло. Maybe I could use it to write my letter to Herr Gustav. Не, лепш не пісаць алоўкам. Наўрад ці гэта начальству спадабаецца. Мо гэта не прафесійна. Ён же сціраецца, гэта аловак. Добра, давайте. У нас ёсць. Поехали. Блин, а як ён нам написал? Мне здаецца, ён нам фармальна написал. Мы напишем фармальна. Herr Renner, I would like to thank you for... Don't, Anna, it's too dangerous. Oh my! What in the name of... Що гэта? Цагліна? Dana, darling, no, give it to me, please. Oh my goodness. What does it say, Father? It's nothing, Dana. Nothing but spite. Will they ever leave us in peace? Не, бабаха няма. Гэта просто Come цагліна. on, Lena, my dear. Hey, come on. Look at me. Don't let it get you down. Huh? Or we'll both end up in Paris with Dana. Чого? Чого відбувається? Why would anyone do that? Why take it out on us? Without reason. Не, пакуль не будем размаўляць. Давайте паглядзім, што там напісана. Бо я цікаўная, кабздец. Piss off out of here, you filthy Vigarans. Horrible! Ага, гэта хейт спіч. А хто яшчэ будзе ў Парыжы? Ай. Дай людзям хаця б тут 2 гады спакою адноснага. Калі яны не ў Германіі, вядома. О, капец. Я разумею, што канфлікт і драма мусіць быць у мастацкім творы, але нешта сумна мне. Мне хочацца утульненькага. А тут я, канешне, насумавалася. Што так грузіць? Слухай, яны калі размаўляюць па-нямецку, яны ж могуць быць не толькі ў Германіі, яны могуць быць у Аўстрыі. Яны могуць быць у іншых краінах, якія там побач. Такая ведае 0 зера ведаў. Ну, кшталту, яны могуць быць у розных месцах. Аншлюз Аўстры адбыўся. Што яно так грузіць? Што ты падгружаеш?
То ўжо ўсё, гдэмка скончылася, нам трэба заходзіць да гульні. Што ты мяне ганьбіш? У мяне SSD-шнік, і ты не мусіш так шмат грузіць. Мабыць, я, правда, Не, на HDD я не могла поставить. Не, ну, теоретично... Kate! Колено Come on. помеже. We need to get to work now. Давай, Кейт, батрачим. That's it. I'll get started working now. You push the cart closer and come dig next to me, okay? Я розумію, що у I'm нас very sorry, love. трагедія. But we'll have all night long to cry. Аби сладуху не включали. О, мы у денег можем немножко новое прочитать. Ага. Ага, гэта дзённік не ейны, але мы гуляем за яе, то бок гэта тое, што адбываецца звонку. Нас намагаюцца дастаць, але... Ага. Так, гэта пра тое, што брейкдаун у Кейт быўся пасля таго, як яна даведалася пра маці. Што ўсё пагана, яна скарбіць. Яе ўсё адно намагаюцца дастаць з гэтага жудаснага месца. Get to work. Окей, нам трэба валізку цягнуць. Калі я не памыляюсь. You need to move the cart closer. Валіза, валіза. У нас уже галюны, зразумела. Мне здаецца, не першы раз. All dented. Fitting metaphor for all of us in here. Ага, не рухается. Ну, видос не может быть так просто. Цікаво, як гэта на геймпаді зрэалізавана. Вітанки, вітанки, Джекпот. Давай, тягни.
Пробачте, я зауважила, что у меня трошки з гуком не туды. Ну, тых гадоў. Гэта 2004, не 70 і нейкі, які. До меня дошло 2004, это 20 год тому. She was scared. You broke her heart. You deserted us. She died asking for you. Hey, watch out! Sorry, I didn't see. Няўжо мы знайшлі тое, што мы мусім знайсці? Come on, let's go and see. А што адбылося? Што адбылося? Хтосьці на мяне падпісаўся? Што? Хайп-трейн чамусьці запусціўся? Вітаначкі Энгрі Ралев, дзякуй вялікі за скрынку з кацяняткамі. Let's check it out. Вітаначкі кацяняткі. Oh my god. Яка станція? Окей. Вітанкі. Як ваш стрім пройшов? Што вы гулялі гэтым разам? Still looks pretty strong. Better try something else. Окей. Ключка у нас пакуль няма. Давайте далее доследовать. О, я бачу аўтаматы тут таксама. Так. Where did they come from? Must be something to do with the train. А не, гэта не аўтаматы, гэта целы. Лепш бы гэта былі Оскары. Ой. О. Гэта вось ліст ад Аліві. Гэта білетик. Квіточок. Ну ёсць хоррор. Зараз я покажу табе хоррор. Зараз я табе такі хоррор покажу, магільшчык. Ты готовы? На! Серце Оскара. Знову. Ось тобі хоррор. Жах. Страшно. У-у-у. Бляха, не дає спокою, померці. Ну.
Тебе страшно? Мне страшно уже. Не страшно? Добре, не страшно. Вось вернемся ў 37, будзе страшно. Deep. Can't even see the bottom. Yeah. Як гэта гучала па-за кантэкстам, канешне. Is cut off. Must be the way out. I can see the light at the end. How do we get across that? I'm sure there's a way. Follow me. I have an idea. Можна, не треба. Згодна. Ой, водичка, дякую. Дякую. That must be the way out. At the end of that tunnel there. Нічого не бачу. Давайте ще поглянемо. Ну так, то правда, гэтым уже не напужаєш. That must be the way out. At the end of that tunnel there. Ага. У нас є 37 дома. 37 дома. Help Катюша. Так, а що тут таке? Добре. Давайте поглянемо, що там у її нашої This пані. carriage is more luxurious than the other ones. Maybe a dignitary's? Слухайте, мабуть, гэта той самы цягнік, якім ехала гэтая Дана? Так, If прабачце. we build up enough speed, Мяне чатик з'ехаў. Всё, я вернулася. we should be able to use the height difference on the edge of the precipice as a takeoff ramp to get to the tunnel on the other side, and then get to the surface. Sure. That is if you can get the thing started. Don't worry about that. Back in the days with my band, I always used to repair our old van on tours. Okay, but wait a second. First, I want to take a closer look at these bodies and maybe figure out what happened here. Ага, мы будем. Мы не дамо гэта прафесіяналцы. Панк жанчыне. Full tank of gas. It looks as if they were headed for the exit tunnel. It's like they were ready to head out. Looks like they were in a hurry, judging from their position. Блін, то що з гуком? Добре. Що тут? О! You were Ні, shot. мабуть, яни In the back. автоматони. Блін, які вони більш металічно виглядають все ж таки. Looks like Second World War uniforms. А ні, They це belong to the Brown скелети. Shadow, the fascists who triggered the war before they herded up and massacred millions of innocent people. Що Мінськ не заводиться. Ну так, I є wonder how a bunch таке. of World War II fascist soldiers ended up here. Right. And who killed them just as they were about to ride out of here. One thing's for sure, though. Ту We've got to give this Сибіру motorbike a try. робить What are you saying? You Я mean на you туди want не to дійшли, jump over the нібито. ravine? Exactly. But the keys aren't on the bodies. I checked. They must be somewhere inside the train. You go and find the keys while I take a look at this motor. Will do. You'll be okay? Don't worry, love. I'm sure this beauty and I, we're going to become best friends. Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Добре, поїхали. Шукаємо ключики. Кожухне. This cave is reinforced by those old structures. Must have been meant to shelter trains. And for a long time. А, Still looks pretty strong. нам треба ще ключики відсюди знайти. Зрозуміло, йдемо шукати.
Мабуть, тут така. Нам спочатку гульня не дала тамок паглядзець. Эрундундон. More bodies. Looks like they were shot dead while they were eating. Ну, падчас ежы бесчалавечна. What the heck happened here? How in the world did those bodies get here? Let alone the train. Згодная. Тут що, порталы нейкі хтось адкрываў. О! Заходзім у цягнік. Ой, гэта мемаріс ностальжы. Просто паглядзіце на яе, заходзіць у цягнік. Як у старыя добрыя часы. Не, ну. Ну. Нагадвае, канешне. Гэта файна, што яны запіхнулі сюды цягнік, таму што Another body. Great. гэта вайб. Ну, канешне, не настолькі жорстка, усё было звычайна утульна і міла з большага. Больш-менш утульна. О. О. Самавыдаляльная запіска. Хутка не будзе нічога акрамя гэта красавік 1944 года. Будзе нічога акрамя кучкі костак для цябе, таго, хто будзе чытаць гэты ліст. Бла-бла-бла, я быў... Бла-бла-бла. Доўг, ахвяра, айчызна. Сакрэтная місія? Не, проста нейкая місія. Яны тут хаваліся ад чырвонай арміі. Ягоныя ваяры яго хацелі яму здрадзіць, таму ён іх усіх перастраляў. Бля. Таму што яны былі ў адчаі, што яны аказаліся тут. Яны хацелі ўзяць моцак і зваліць адсюль. І такім чынам яны б спаліліся. І ўсе бы знайшлі ўсю гэтую тусоўку. Ага. Ігнішынкі. Ага, ён ключ зажигання схаваў. І што за скарб? Што адбываецца? Нейкі скарб мусіць быць прыхаваны, і ён адпісаўся ад жыцця. And then killed himself to make sure the train was never found by the Allies. Whatever it holds must be priceless. Толькі цяпер заўважыў, што ты праспойлерыла стрым. У якім сэнсе? Наконт дэмкі? Так я ў твітары пісала. Што дзе? Што я яшчэ магла праспойлерыць? О. Працуе? Ты глядзі. Няважна. Major Sutel's last drink to give him courage? То бок ён прыбухнуў перад смерцю. О! Strange, a hollow shape. There must have been something in it. Strange, a hollow shape. Туды трэба будзе залезці, відавочна. Уф.
Схаваная. Ясно, шуфлятка схаваная. Nothing interesting here. Господар любить шуфлятки, зрозуміло. Let's search somewhere else. Так яно вже вийшла цалкам. Дык так. Я не той, каб... Яна смабвана, усталяваная... Божухна. Гэта не значыцца, што... Калі мне не спадабаецца дэмка, што я буду ўсё адно гуляць. Таму што я гульню набыла проста таму, што я фанатка, але я набыла на рэлізе. Напэўна, нават не на рэлізе, напэўна, у мяне нават перадзамова была. То бок, я набыла, але я не гуляла, таму што я спачатку хацела прайсці 3-ю. Я прайшла 3-ю, і скончылася гэта не дужа файна. І таму я не гуляла. Цяпер вось у мяне трошкі мой бадхёрт падстыў трошкі. The Цяпер можна distinctive symbol of the пагуляць. brown shadow fascists. Ага, некі Many countries have браун... banned it. It's just fine by me. Карычневы цень. Гэта фашысты нейкія асаблівыя. Карацей, гэта будзе гідра. Карацей, гэта мы змагаемся з гідрай. Ну, неяк больш проста стала нецікава. Што за... Гэта... Што за казуал? Мне трэба, каб я магла туды і тэлефон упіхнуць. О, ключики. Бярем. Всё бярем. One of the keys is still covered in blood. Must be the one for the motorbike. Пані аматорка хорору. Тэкстуркі мусяць быць лепш. У мяне не 100... Ну, карацей, у мяне не максімалкі зараз. Вы не падумайце. Просто не максімалкі. У мяне не цягне разам і OBS, і гэты Next Gen. Але у Full, калі што, я буду гуляць ужо з GeForce Now на максімалачкам, каб вам было прыгожа. Got him! Все, нам треба ісці інший вагон. It hasn't been started for too long. But leave me to it and I'll see if I can get it going. Зараз If I can зайдемо. just get it to kick start, we might be home free. Буде, буде. Anything I can do? We haven't got much time. No, I'm good. Why don't you look around? Maybe inside the train there's something that can help us once we get out of here. Okay, I'm on it. Біжим. Ось, ще ключик. The key to the carriage. Ага, біжим, біжим. Покуль нас не спалили, що ми тут не працюємо. Ну, працюємо, але над своїм визволенням. Не, ну мусіць быць на геймпадзе, гэта прасцей зрабіць. Куды? Яшчэ і левай. Здзек. Здзек з бязрукіх. Божухна. Тут і є. Окей. Не, ну може і кине, ми ж не ведаємо. Kate, your chariot's waiting. Hey, what are you... Скарб. Holy crap. Ну, Кейт уже This is worth настільки a fortune. отчаялася у гэтым I can't жыцці, што believe і it. ўсё адно кшталту.
This is gonna come in Апатия. nicely when we're on the road, babe. Что-нибудь брать будем? Ну, добре, давай A брать. masterpiece. The О! Brown Shadow must have looted it during World Я War II. бачила гэты малюнак у хаце бацькі Даны. Не-не-не-не. І гэта іх залуталі, атрымліваецца? А, looted painting. Ну так, гэта скрадзенае. It must be priceless. Now I understand why the Brown Shadow wanted to hide the train so badly. There's a veritable fortune in loot here. Ага, мы скралі, атрымліваецца. Бля, я нібыта ў нейкі Uncharted гуляю. Ага. Ага, гэты малюнак я таксама памятаю. Канешне, ён ужо не ў найлепшым стане, але можна I hate to think what became of адрэстаўрыраваць. the owners of all these stolen objects. Капец. Капец. Гэта мы ўжо бачылі. І гэта мы ўжо бачылі. Ну, мабыць, і савок залутаў. О! І чахол. Малюнок. Oh my god. Дай пагляджу. You gotta see this. Yeah, it's pretty well done. I like the color of the rock face there. Is that what fascinates you? No, Kate. Блін. It's right under your nose. Аж дыхаш, куды глядзець? Гэта вось гэтая дзяўчына. It dates from 1937, apparently, but I can't make out the signature. Cola? Koba or something like that? Anyway, what's so fascinating about it? You mean you can't see? Take a closer look. Sorry, you'll have to be more specific, Katusha, because I still can't see. Look again, there. The girl. She's your spitting image. Well, Мы кшталтупадобныя. you really think she looks like me? Come on. You gotta Ну, яна admit it's сапраўды incredible, right? трошки падобная. Either way, I suggest you put it away. We'd better get going. Ну, Кейт зараз выглядае не найлепшым чынам. Трэба бегчы, пані. Трэба бегчы ўжо. Не мае часу. Бяжым. Бяжым адсель. Я ўжо чую, што тут мяне чакае квік-тайм івент на тое, каб збягаць ад... ад турэмшчыкаў. Come on, Kate. You gotta admit she looks like you. It must be a sign. Бля, Hold it right there, girls. курва. Бля, походе зараз Катюша фідане. All right. You've caught us. But take a look inside this carriage. The train is full of treasure. We can all escape with tons of it. Just look. Don't move. Listen to me, Simona. You've always been good to us, so why can't we help each other now? We'll be stronger together. Sure. You've been nice little prisoners. I have nothing against you personally.
But why can't I keep the treasure for myself? I could leave this rotten prison. Nobody will know. Классичный I силовик. could even say you tried to escape, which wouldn't be a lie. But Simona, don't! Зараз Don't take it мінус personally. Катюша буде. I just need a change of life. I think you can understand where I'm coming from. Вось на гэтым у нас пролог сканчаецца, ясна. Так, так. Дадай цалкам гульню ў свой вішліст. Да ўжо я купіла даўно. Не, ну гэта, канешне, яны файна прыдумалі на такім моманце спыніць. Мне сапраўды цяпер цікава, што там гэта скейт. Мне здаецца, што там Катюша фідане, не кейт. Было б дзіўна. Калі б кейт. Што, цітры? Не, гэтым разам таксама цітраў не будзе. Ну, шо? А божухна, знову. Що ми думаємо, господарство, на гэты конт? Што мы думаем пра гулю? Я думаю, што пакуль што выглядае нармальна. Выглядае цікава. Кшталту не так душна, як трэцяя частка. Больш цікава, неяк больш нібыта больш затраўкі, таму што ў першай частцы кшталт, ну вось яна ў навінках, неяк трэба выбірацца, па галаве сабе пастучы, блін, хтосьці ў суседзях стучыць, чого ты грукаеш, божухна. Вы чуеце? Бляха, і перасталі. Добра, крацей, нешта вось тут пакуль цікава, таму што у... Бля, зноў. Карацей, там было незразумела, трэба выбрацца з навінак, потым проста кудысьці ісці з юколамі, гэта не так цікава, як шукаць Ганса і нейкую таямніцу раскапваць, разгадваць. Тому пакуль што мне гэтая гульня падабаецца значна болей. Ну, мусіць быць так. Тут ёсць сапраўды ідэі на тое, што гэта дзіўна, што гэта частка, яна ўжо без удзелу Сокаля зробленая, наколькі я зразумела. Але тут атмасферы арыгінальная частак больш, чым у тым, што я бачыла ў трэцяй частцы. У трэцяй частцы толькі вось усялякія заднікі прамалёваныя, яны былі у стылі, часам яны вось нагадвалі стылі арыгінальныя там і першыя і другой часткі, арыгінальнай дылогіі. А вось тут яна трохвымяровая, але вось рэальна ёсць вайб, асабліва ў гэтых вось флэшбэках у 37-м. Таму пакуль што мне падабаецца. Магчыма, мы... О, я не ўсе ачыўкі атрымала. Рэальна, я не ўсе ачыўкі атрымала. Мы маглі знесці галаву мёртваму гэтаму афіцэру і намаляваць малюнак для... мы маглі намаляваць малюначак? Блін, прышпільна. Я нават пра гэта не падумала. Ну, слухайце, непагана, я зацікаўленая. Я не ведаю, ці варта зараз гуляць працягваць. Слухай, гэта дзіўна, але гэта прыемны флэшбэк у 37-м быў, разумееш? Сама дуже здзіўленая тым, што я гэта кажу, але сапраўды непагана. Для тых, добра, зараз пакажу, як выглядае арыгінальная частка, чыста для тых, хто не гуляў.
Калі яна ўжо ў мяне ёсць, чаму не паказаць, праўда? Яна мне прапануе усталяваць DirectX. Ну, давайте усталюем. 9 родненькі. Куды ж мы без яго у 2024? Нічога не запусціцца. Як вам? Вось магільшчык выказаўся. Хедхампер. Не зусім. Што вы думаеце? Цікава вам будзе паглядзець? Так, толькі зараз, напэўна, расцягнуць мне будзе трэба. Ой. А! Куды? Куды? Добра. Добра, я зразумела. Зразумела сваю памылку. Зараз мы ўсё павырашаем. Так, куды? Ну, куды? Вярніся. Зараз. Я, напэўна, возьму захопам в окна. Блин, а як? А дзе яно в окно? Блин, яно не захоплівае в окно. Хвілінку. Зараз паспрабуем захапіць як гульню. Знайшло. Найс. Блин. Ага, зразумела, знайшла. Так. Палоўка. Прабачце мне за тое, што я зараз трошки туплю. Я не была падрыхтаваная загадзя да таго, каб стрыміць менавіта такім чынам. Таму мне трэба хвілінка. Так, нам трэба памеры удвая больш зрабіць. Так. 2000... Так, 1920 на 2. 3840. Матка боская. 1080 на 2. 2160. Зараз проверю. Трымалася. Проверяю. Гроши. Я расцягнула, і яно перастала паказваць. Я зразумела.
Я зрозуміла. Яно не хоче спрацовничати. Так, як мені хотілося, тому ми зробимо по-іншому. Ах. Ага. Угу. Пробачьте, мне что я это... Угу. Вельмі задуменны стрым атрымліваецца, канешне. Так. Пробачьте. Складана. Ты что это за сцена? Як складана, калі ўсё тупіць. Просто хочу запустить хуйню. Ну вы хоть музыку можете послухать. Что ж поробишь? Бля. Ты что? Гэта рухаецца не туды. Хочу рухать одну штуку, а рухается другая. Ой. Добра, калі зараз у мяне чамусьці АБС тупіць, просто неверагодна. Я неяк зараз просто ўжо зараз ляснуся. Ну куды? Чаму ты не рухаешся? Добра, все, будзе... А, ясно, трэба было, каб яно было на адной сцэне. Не ў нармальным рэжыме для рэдагавання, а вось так. Ну, будзеце бачыць, значыцца, мой Steam. Што ж ты паробіш? Ты нормально... Яно нормально не рухаецца. Я не разумею, бляха, у чым праблема. Чамусьці у мяне сцэна нормально не рэдагуецца у АБСе. Гэта у мяне першы раз такое. Я нават не ведаю, як так. Што мне запушчана? Што яно так тупіць? Вітанкі, вітанкі.
рука ўсё яшчэ як была, на жаль. Яшчэ вось не магу разабрацца з тым, што ў мяне сцэна не хоча паказвацца. Нармальна, хачу гулю паказаць, а ўсё выкалупваецца, незразумела. Всё, зараз нешта зраблю, не ведаю што, і спадзяюся, яно будзе працаваць. Ну, няхай так. Спадзяюся, што будзе нешта бачна вам. Всё, цудоўна, яно запусцілася. Павіншуйце мяне. Яно запусцілася нармальна па ходзе. Всё, паказваю. Як мае быць. Нарэшце. Божухна. Всё знову завісла, бля, ну што ж такое? Всё, матка боска. Гуляем. Паказваю. Чмурэць. Гэта заняло больш часу, чым я спадзявалася. Вось, яно не ідэальна зараз адлюстроўваецца, але як ёсць. І яшчэ яно расплюснута, таму што я не рыхтавалася да стрыма, але вось як выглядае арыгінальная гульня. А божухна, яна ў мяне на расейскай. Блін, трэба выйсці з гульні і пераключыць на англійскую, бо гэта будзе крынге. Хто гуляў? Вось мне цікава, хто дзед? Хто ў гэта гуляў у свой час? Так, у нас вось англійская. Зараз давайте яна няхай спампуецца. Не. Все, зараз нормально. Усталюється. Все, запускаю. Теперь мусить быть нормально. Давно гуляв. Ну, я так само давно гуляла. Вельми давно. Дуже давно. О, блін, гэта ж катэгорыю трэба будзе змяніць на Твічы, пачакайце хвілінку. Я гэта зраблю з тэлефона, бо я ўжо памру, і калі мне яшчэ трэба нешта будзе зараз рабіць, пакуль усё вісіць. А ці гэта спрацавала, HeadHunter? Я вось не ведаю. Я ж кажу, я самая разумная, я вырубила усе каманды ў боце, таму што мне не падабаецца, калі я не ведаю, што там дзе адбываецца. Пакуль я яго з ім не разабралася, я не хачу, каб там былі нейкія функцыі, пра якія я не ведаю. Так. Ось. Редагаваць інфармацыю. Знайшла. Всё. Магчыма, сетгейм я пакідала, але я ўжо не памятаю. Дякую табе. Файнага вечара. Всё, вось, глядзіце вам арыгінал. Як выглядае. Ну, ён такі больш нуарна сумны, таму і цікава было паглядзець, як яно мусіць выглядаць у росквіце.
як я вже казала. Гэта неверагодна той факт, што цяпер гульня можа выглядаць прыгажэй за гэтыя сінематікі. Ну, кшталту вось вы бачылі першую сцэну у The World Before, і яна выглядае больш сакавіта і прыгожа, чым гэта. Неверагодна. Для мяне абсалютна неверагодна. Ну вось, будзе табе цікавостка зараз. Вось гэта Кейт Уокер, дарэчы. Тая самая, якая зараз у... недзе ў Сібіры. Толькі не Сібіры, а ў Сібіры. Вось. Во. Блін, які класны курсор. Чаму яго не вярнулі у новую частку? Мне так падабаўся дызайн гэтага курсора. Ён такі інтуітыўны і зразумелы. Не, мы пакуль што не можам тут нічога рабіць, нам трэба ўсё пачыніць. Зараз нам трэба патрэндзець з гэтым хлапчуком. Hi there. Момо. Hey, hi there. What are you doing? Can I see? No, too difficult. Momo's work very difficult. Я разумею, Кейт. So, your name's Momo. I'm Kate. Momo do like Бачце, hands. He draw. якая яна была раней. Don't disturb Momo. Momo work difficult. Will you show me your drawing? No, not finished. Go away. So, your Momo do Hans? Don't disturb Momo. Momo work. Will you show me your drawing? No, not. А, не, ён сыдзе потым. Нам цяперака трэба проста уключыць вось тут. Бярем вось гэта. Заводзім чаліка. Націскаем. Okay, I'm coming. Глядзіце, які графон. Hi there. Hello there, ma'am. I would like a room. My company should have made a reservation in the name of Walker. The company is Marson and Lormont Associates. The name is Kate Walker. Of course, Miss Walker. You are in room 6 on the next floor up. Thank you. Hello. My name is... I would like to see my room now. As you like, miss. Не, я ведаю пра міст. Карацей, я бачыла агляд на міст, ці нейкі тэкст пра міст яшчэ ў адзін дома. Вось, я не гуляла, я ведаю пра гэту гульню, яна ў маім віш-лісце, так бы мовіць, проста 1000 гадоў. То бок я пра яе чула, але я не гуляла. I really don't have the strength to take this suitcase any further. Так, цяперака нам трэба сказаць яму, цягні нашы рэчы. Could you possibly take my luggage up, please? Please do excuse me, Miss Walker. We have been neglecting our duties. Guests are so rare these days that we forget our manners. Насамрэч, дуже дзіўна чуць на англійскай мове, ну а ў арыгінале, таму што я гуляла на расійскай у дзяцінстве. Anna's house. Hans' house. Excuse me? А чаго ты пра Мэдисона там вспомніў? I imagine our little town must disappoint you. You see, today is very sad for us. It's a day of mourning. Today is the funeral of Miss Anna. Momo sad, but Hans not dead. Hans long way away. Anna told Momo.
Anna Хтось liked Momo з very ім'ям much. Медісон. That's enough, Momo. Stop pestering the lady. Now go on, scram. Get out of here, you hear? Все, вось гэтыя шасцяронкі ён згубіў, цяпер нам трэба будзе іх What was I saying? падняць. Oh, І яны yes, нам Miss Anna. спатрэбяцца. Such a great loss for Valadilene, it really is. Because now that she's dead, the factory'll close. But you're here to stop that happening, aren't you? Our future is in your hands, Miss Walker. What? Не, не гуляла. Anna Vorarlberg is dead? Нам з ёй трэба было карацей. У чым тут сюжэт? Мы маладая вось адвакатка, якая Here's your room. прыехала I hope you ў like it, Miss Walker. еўрапейскі нейкі гарадок. Наша задача просто засекьюрить, ну, пацвердзіць I'll leave you to rest for the time being. продаж You must have a lot of work to do. фабрики, You know, the takeover of the factory фабрики is very забавок. good news for us here. It would make us very happy to see life return to our valley. If only you had seen Valadilene before. It was delightful. People came from all over the world to buy Vorarlberg automatons. Ah, somebody has left you some mail, I see. Remember, if you need anything at all, we're not far away, Miss Ён Walker. гучыць сумным, гэта лепш, чым пераклад. Карацей, у чым сюжэт? Мы сюды прыехалі для таго, каб пацвердзіць продаж фабрыкі забавак Фаральбергаў у, карацей, нашым босам. Вось. Наша місія мусіла быць даволі простай. Мы прыязджаем. Ганна Фаральберг, якой належыць гэтая фабрыка, просто падпісвае ўсе дакументы. Мы сядзім, пярдзім, забіраем іх, і ўсё, і вяртаемся ў Нью-Йорк. Ізі-пізі, леман-сквізі. Ты сказала, агляд на... Ясна, ясна. Ну, ёсць такое. Магчыма, я нават пра гэта не думала. Слухай, няўжо гэта сапраўды гэты выраз ад яго пайшоў, каб здзец. Так, гэта мне зараз не трэба. Всё, вось гэта факс. Факс, спадарства. Вось, гэта наш босс. Вось Universal Toy Company купляе фабрыку Фаральбергаў. Нам трэба проста вось там пасядзець, папердзець, проста пацвердзіць згоду. Всё. А тут атрымліваецца, што міс Фаральберг, то бок Ганна Фаральберг, якой належыць фабрыка, памерла. І цяпер нам трэба нешта, ну вось, ну давайте босу тэліць, чаго мы гэта. Так. Блін, увогуле класная гульня. Бяжым. Глядзіце, чаго ў нас ёсць. Тэлефон. Памятаеце Алівію? Во! Гэта самая Алівія, якая нам напісала і сказала пра пахаванне нашай маці. А вось, дарэчы, нашая маці. Як вам такое, га? Яшчэ жывая? Можна пакінуць паведамленне Алівіі, што яна у ёй нумар змяніўся, дарэчы. Є зараз з двойкі, нібыта. Угу. Ну, давайте тэліць. Добра, на працу. Marson and Lormont, how can I help you? Can you put me through to Mr. Marson, please? It's Kate Walker. Так. Hold the line, please. Гэтая мабіла. Hello, Kate. So tell me, how's the case going? I've just got to Valadilene, Вось and мы there's a зараз босс slight problem, обмалёўваем Mr. Marson, I'm situation. afraid.
Mrs. Vorarlberg is dead. Ah, that's most unfortunate. But I seem to remember we made provisions for just such a sad eventuality, and we know І that there її was no нема heir. нащадків ввогуле. Yes, that's right, but So where's the problem, Kate? Contact the notary right away. I'll get my Ідемо до secretary to fax you his нотаріуса, address and an introduction letter висвітлять, from the firm. чого робити далі. very good, Mr. Marson. Right, I gotta go, Kate. Keep me up to date, okay? I just... Що? Мобіла. Кому телем? Darn it! Не беруть. Окей. Ось бачите, яна бяжыць. Калі так рабіць, калі двойчы націскаць, яна бяжыць. Гэта я памятаю. Фото Алівіі Дэна нам хоча паказаць Хедхампер. Блін, гэта Дыскорд. Добра, не гэтым разам. Все одно я зараз не змагу нармальна паказаць, бо я расцягнула экран. Все зламалася. Все, нормально. Ха, починилось. Так, ми мусимо зараз забрати, напевно, гэта, потым паразмаўляць і скончыцца дождж, тады мы зможам выйсці. А мы можам яго якраз запытаць пра гэтага хлопчыка Момо. Бярэм, бярэм. Тык. I'm back again. Miss Walker? Значится так. A fax didn't arrive for me, did it? Fax. Нам Maybe. треба I факс. thought I heard the phone ring. Fax. Do you think you might want to go and check? Certainly, ma'am. Immediately. Thank you very much. Нам треба ж факс, до речі, для нотаріуса. Там... Все, дякую. Пам'ятаєте, були такі факси? Все. Thank you. At your service. I think I'm going to need... Are you leaving already, Miss Walker? Should we bring down your luggage? No, I'm not leaving yet. Мені ще подобається дуже гэтая сістэма, бачите, з нататнічком, што вось усе пункты, пра якія мы мусім паговорыць, яны ў нататнічку. І насамрэч, далёка не кожны гэты пункт, ён дапамагае прысунуцца па сюжэце. Мне падабаецца, што тут ёсць такія не абавязковыя размовы. The young boy who was here earlier talked about Hans. Добра. Who is Hans? Momo was talking about Hans Vorarlberg, Anna's younger brother. But he died a long time ago. Nobody here even met him. Ну, кшталту, мені зараз не дуже зручно показувати. Блядь. Ну, добре, поглядим. Сметница. Я памятаю, ты гэта показывал. Давайте я вам покажу. Так само. Во. Мне здаецца, ты мінулым разам так само показывал гэтыя сметницы. Добра. Окей. Як незручна. Дякую.
дагэтуль захавалася. Ой, вельмі старое Did you know фото. Anna Vorarlberg yourself? Oh, why, of course I did. I mean, well, not really. She was a very great lady. We loved her very much. May she rest А, я успомнила, на Малівія патэліла, мне здаецца, на Малівія патэліла напрыканцы трэцяй часткі, таму мы пра яе ўспомнілі, ці нешта ў гэтым родзе, гэтага кшталту, нам паходзе яна тэліла. Или ці не тэліла. Памятаю, што мы напрыканцы стрыма майго апошняга па трэцяй частцы мы ўспомнілі Алівію Дэнет, і вось скінуў тады гэты здымак іхні. Але я не памятаю, чаму мы пра іх успомнілі. Who is the boy who was drawing here earlier? Is he your son? Heaven forbid. No, not at all. He's not a bad boy, no. Momo is just a little simple, that's all. What is his connection with Anna Vorarlberg? Momo is what you'd call the village idiot, Может and быть. Anna took him under her wing. You're implying that Anna Vorarlberg... Heaven forbid. No, not at all. She was a real loner. Блін, не памятаю ўжо. I'm gonna go Кажу, look... мой мозг, паходзе, ён цалкам выкрасліў усю гэту інфармацыю, таму што канцоўка была паганая, абсалютна. Такі плашч, і яна яго тут пакіне, капздец. Так, нам увогуле у супрацьлеглы бок, але давайте прагуляемся. Шпацыруем тут. Вось тут можна з дзедам паразмаўляць. Ён таксама нічога не робіць для сюжэта, але утульная, класна. Lovely young lady honoring our aging streets. Please sit yourself down next to me so we can enjoy the air together. It would be a pleasure, but I'm afraid I don't have the time. Some other time, maybe. I hope so, miss. I remember when these streets were full of vibrant life. In those days, there was a charming encounter to be had round every corner. Our good little town of Valladolid is not what it used to be. It looks like things have changed a bit around here. Our children have all left the valley. They need to earn a living, don't they? Can't really blame them. You have to move with the times, don't you? And it's not at the Vorarlberg factory that they'll find jobs. But it's such a... I can tell you not Гульня вылетела, добра. from these parts. I hope you enjoy the pleasures that we still have to offer. Ну не вылетела, добра. Ага, вось гэта капліца. Мы пакуль туды трапіць не можам, таму ідзем. Вось, дарэчы, гэта улюбёная лакацыя ўвогуле, таму што яна такая ўся атмасферная, яна... Тут музыка, вы проста паслухайце. І вось у гэтага горада, у 37-м, ёсць вайб гэтага горада, такі вось стімпанкаўскі, задуменны. Прыгажосць. О, вось. Пякарня. Але нам не будзе ніякай ежы, тому што траур у горадзе. Good morning. Are you open? Can I buy something from your bakery? No, afraid not. Not possible. We're closed. I can wait a while. You can wait, but we're closed all day. Day of mourning. I'm sorry. Please accept my condolences. Просто поглядите, якая прыгажосць. Don't worry about it. Because of Madame Vorarlberg's death, all the shops Абсолютно are closed. не ідеальна Mayor's графіка. Try tomorrow. Сполучення Tomorrow I вось won't be here. That's a pity. моделі, які 3D і двухмерная прастора у задніках, але як атмасферна, як прыгожа. Відавочна, што яно састарэла, але ўсё адно неяк так утульна і прыгожа. Ага. Я магу быць, канешне, перадузятай, вядома, тут.
ўсё ж такі гэта гульня майго дзяцінства. Вось гэта Ганна Фаральберг. Газета. Сюды таксама можна будзе потым пайсці. Але нам зараз да натарыуса. Як прыгожа. This thing's jammed. Так. Угу. Цяперака нам трэба... Так, нам трэба факс 2. Поехали. Добра, нам пакуль што, напэўна, няма над чым ставіць печаткі. Нам трэба ісці сюды. Я разумею, што гэта нічога такога асаблівага ў гэтай гульні. Проста я да таго, што яно дзіўным чынам выглядае не так пагана, як магло б, я не ведаю. Магчыма, я проста прадузятая. Гульні 20 год. I should take a seat. Вось, 2002 год. I should take a seat. Добра, я зразумела. I imagine you are aware of the business that brings me here. Не, гэта да малаточка. Я занадта сцыкло для такіх I am the рэчаў. legal representative for the Universal Toy Company. I'm responsible for... So I understood, Miss Walker. Miss Walker, I am afraid that the sale of the Vorarlberg factory is not as straightforward. Вось я нам зараз кажу, што прадаць фабрыку атрымаецца не так проста цяпер. Яна кажа, што ўсё мусіць быць проста. Ганна ўжо пагадзілася з тым, каб прадаць фабрыку. То бок ўсё ўжо гэта фінальная частка здзелкі, нават калі яна памерла, нічога не мяняе. А ён кажа, ну ўсё не так проста, ёсць нашчадак. But Madame Vorarlberg never married, as far as I know. Што? Які нашчадак, але яна ніколі не была замужам, наколькі я ведаю. Ніхто мне не казаў пра гэтую дэталю. Міс Волкер, паверьце, я быў яшчэ таксама вельмі здзіўленая. Анна Фаральберг адправіла мне ліст за 2 дні перад тым, як яна памерла. Зразумейце, міс Волкер, калі б я ведаў пра гэта раней, я б вам расказаў. Вось ён нам зараз даць ліст. Жесть. Я, дарэчы, таксама вушы не баюся. Раней было горш, зараз трошкі лепш. Карацей, яна, Ганна Фаральберг, усё перадае свайму брату Гансу. А яго лічылі памерлым.
You must remember his death, his funeral too. Карацей, яго пахавалі. Карацей, тут верылі, што Ганс Фаральберг, ейны брат, загінуў у дзяцінстве, і яго пахавалі. Але вось яна цяпер кажа, што не насамрэч Ганс жывы, таму ўсё мусіць перайсці да Ганса. Да Ганса. Всё. Вось. Карацей, ягоны бацька прымусіў яе хаваць гэты сакрэт. Ну, ейны бацька таксама. Okay, I see. If Hans Vorarlberg is not dead after all, Ну, ось карацей, яна кажа, ну, а що, тады шукаем яго, контактуемся з ім. А Чал кажа, што ну вось ён дзесьці ў Сібіры. Ганс. Але дзе невядома, вось шукайце. Вось гэта ліст Ганны Фаральберг. Вось яна тут кажа пра тое, што Ханс насамрэч жывы, што яму належыць гэтая фабрыка, і што яны ўсе гэтыя гады былі ўсё адно даволі блізкі, яны карацей ліставаліся. Вось. Хаця даволі рэдка, таму што ейны брат пасля нейкага здарэння не дужа любіў тэксты. Магіма перамагае страхі, засталося страх ад граба. Ой, не, гэта ніколі, напэўна. Вось, яшчэ напішу, што Ганс геній, і вось гэтая фабрыка займалася аўтаматамі, то бок усялякімі забаўкамі заваднымі, і у Ганса сапраўдны талент да гэтага, і ён геній. Вось. Anna Vorarlberg had no further information to add? Але дзе Ганс, невядома. Не, гэты хампер не пужай, не. Страшна, не. Баюся, страшна. Я думаю, што я іх ніколі не перастану баяцца. Яны мяне так уразілі. Дагэтуль уражваюць. Я не ведаю, як Гомзік прайшоў у VR Half-Life Алекс, там жа яны сапраўды скокаюць табе на галаву, матка боска, просто жесть. А што, дзе? А гук? Дайте захаваюсь, перазайду. Не, ну гук ёсць, але не ў гульні. Options. Ну, зараз перазайду. Як вам? Я не той, каб зараз буду праходзіць ну, карацей, нанова гэтую гульню. Ведаю, я не той, каб дужа хачу. Яна даволі працяглая, месцамі даволі душная. Але ці цікава вам паглядзець? Можем яшчэ паўгадзінкі, напэўна, пабавіцца. Тыя, хто не бачыў спідра. Я не змогу заспідраніць, таму што я не ўсё памятаю. Справа ў тым, што ў дзяцінстве мы з братам не дужа гулялі ў яе, таму што у нас была ненармальная версія, яна зламаная была. Вось. Я другую частку памятаю лепш. Яе, мне здаецца, я не стрымала. Я, напэўна, вам паказвала трошкі, але зусім трошкі, так. Я не памятаю, што нам трэба. Блін, куды мы мусілі ісці? Oh no, I forgot the notary will be resting.
ён адпачывае, нам цяперака трэба паставіць на нечым, на ейным, напэўна, пячатку. Таму што ён лянота. Не. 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 Значыцца, ні на чым нам не трэба пячатку ставіць пакуль што. Добра. Не трэба, дык не трэба. Цяперака нам трэба... Каб я памятала, куды нам ісці трэба. Тут все ўжо не так проста. Тут трэба самим здагадвацца, што, куды ісці. Блін. Я забылась, куди далі. Нібито на фабрику, але мені здається, ні. А, там, походу, ейне поховання скончилось, і ми можемо до каплиці зайти. А, ось нам телець. Hello? Kate? Dan, I'm so pleased to hear your voice. Сметница How are you, телець. honey? Did you have a good journey? Have you settled in? It was long, tiring, damp especially, but I'm okay. Especially when you... Everything going as planned? Yeah, I mean, well, not really. It's not exactly what I thought it would be. You know, everything's so different here. Actually, while we're on the subject, I managed to free myself up tomorrow lunchtime. I'll come and meet you at the airport. I hope the flight from Paris won't be delayed. We're expected at the Goldbergs about 8 o'clock. I hope you have the time to take a shower and change, my poor honey bun. Dan, I don't think the Goldbergs tomorrow night is really on. Don't worry, Kate. You'll be as perfect as ever. Anyway, you never have to wear much to look really great. Dan, I'm going to have to extend my stay here. There's one or two complications. Короче, Чал не разумеет, что мы мусим затрыматься. The sale isn't going through as expected. I've got to stay a bit longer. Dan, you don't mind, do you? Некий арбузер, бачите, яна ў яго адпрошваецца, каб папрацаваць. I know, I'm sorry. Яго нейкая сделка таксама. Што і без яе не разбярэшся, божухна. Love you, honey. Божухна, капздец. Идем, Кейт. Во, водичка. Во, памятаю. Вітаночки, сержант Гейзер. Гейзер. О, нам знову телять. Ані хвилинки спокою. Hello. Kate, so what's new? We've got a problem, Mr. Marson. What problem? Come on, Kate, don't beat around the bush. There's maybe an heir. What? Hans, Anna Vorarlberg's brother. Ось ми обмальовуємо зараз ситуацію. We can't buy the factory without his consent. Нам треба згода Ханса. What is this? Where does this mystery brother come from? And more to the point, where is he? What did the notary say? Nothing. I mean, nothing else. You know, sir, it's an odd town here. Everything's odd. The people, things. The situation's not straightforward. I have a small bit of research to do. Listen to me, Kate.
Universal Toys is one of our biggest Все, clients, пошел and I don't care босс how weird that трындеть. town is. All that matters Стал is that ты you мне do not все set одно, foot что back ты in там New York думаешь, before раби you sign up давай. the deal. Get the picture. Yes, Mr. Morrison. You can count on me. Darn it! Капзець, ситуація не дуже приємна. No point. It's locked. Ні, нам туди. Ну, ці не пригоже. Ах. Я лічу, што супер прыгажуньска. Як гэта файна выглядае. Нават зараз. Вось нам сюды. Гэта склеп. Склеп. Як гэта па-беларуску, божухна. О, красей месца, дзе пахаваная яна. I can't go that way. Так, ну мы не можем сюды пайсці. Нам трэба, каб гэты чалік сам... А, я вспомніла. Нам трэба рушыць у капліцу. Нам трэба, каб адыгралі званы, і тады гэты чалік здыме свой капелюшык, і пасля гэтага адчыніцца склепень. Складана. Забылася слова. Высвертится, и не могу вспомнить. Да не пригожа. Ну, а что, не пригожа? На могилках, что ли, не были? Я разумею, что есть непригожие могилки. Есть дуже пригожие. Просто втагнуві танки. If that's going to work, it looks like something's missing. Так, тут мусить бути ноти, яких у мяне няма пакуль што. Ну, не ноты, а карацей штосьці, каб ён сыграў. І гэтага ў мяне няма. А дзе гэта браць? А халера яго ведае. Мусіць быць недзе. Ця. Мабыць, ліст. Не. Я не памятаю. Па ходзе ноты. Дык склепе ёсць беларускае слово. Не тое! Не тое ж. Ці я ўжо проста гэта... Блін, ці, мабыць, я ўжо проста ляснулася. Всё, я заблыталася. Всё, не блытайце мяне. Так, я ведаю, што гэта не тое. Вы мяне блытаеце. Всё, мы идем за слоиками просто. Ты все правильно. Мы идем за слоиками. С салатиками. И компотом. Ось, нам туди. Так,
сюди не можемо No трапити. point. It's locked. Бо зараз поховальна служба йде. Ось нам сюди. I can't open it. Шуфлятки, мої шуфлятки. І тут шуфлятки. У Кейт особлива любов до шуфлядок. О. А вернусь на место. Все, дякую. Каб не спалиться. То зараз некий святар прийде і дасть нам по голове. О. Ось теперка. Розну його строю. Все, мы узяли, что нам треба, теперь бежим. Хатка з дихліка. Добре, буде хатка з дихліка. Ой, на языке, ну, где в голове близко вертится правильное слово, але немає його, не могу вспомнить. Эх. Так, ну з першого разу мені не атрымаецца успомніць, якая там правильная. Наўрад ці. Угу. Веселье, ей! Так, не на тое. Прабачце, спадарства. Мы знянацку перанесліся ад 4-й часткі да 1-й. Гэта квест. О, тое, што трэба. Тое, што трэба. Гэта прыгода, квест. Трэба загадкі разгадваць. Ось він зараз капелюшек здыме, я гэта памятаю. Які інди виживач і хорор. Ти забувся, на яким ти каналі? Да файна загадка. Я просто пакуль што памятаю, що тут рабіць. Вітанкі. Да просто я вось вырашыла паказаць людзям, як выглядае першая частка, таму што вось мы прайшлі дэмку. Хутчэй за ўсё я працягну гуляць у 4-ю, але вось просто хочацца людзям паказаць, як, што за класіка. А тут шмат хто не бачыў, мне здаецца, важна. Бо гэта дужа файная гульня. Чаму ты не можаш? Я вспомнила, чаму ты не можаш. Ось. А дзе ключик? I need a key. Ой, дзе там быў
Стоп, ключ. А, там, напэўна, шлі... Я могу внутрь зайсці, а мабыць, не могу. Тут, паходзе, шмат хто не бачыў першую частку. Не тое, каб гэта нешта ганебнае, таму што ёй ужо столькі гадоў. Во, ну ёй 20, ёй больш за 20 год. Кшталту... Не-не-не, не пра капліцу. Калі б тут была Мабука, ёй менш год, чым гэтай гульні. Яна больш смол. Дзе там быў той ключик? No point. It's locked. Походе пропустила недзе. Ну, я думаю, что вось для тых, хто... А, вось ключик. Не? Я яго не могу забраць. А, там мусіць быць большы ключик. Правда. Мабыць, наверсе мусіць быць. Там дастаць з таго чаліка, які граў мелодыю. Зараз разберэмся. Шуфлядка двойная? Так, чекай. Мабыць. Давай проверим. Блин. Давайте... Трэба проверить. Мне здаецца, што яна якраз 2002 года. Тут дзень адбываецца ў другім. Магчыма, яна і выйшла. Вядома, я вось могу забыцца за 5 гадоў, што там за сюжэт. Ну, не сюжэт, ну, дробязі усялякія, дакладна. А тут столькі ж часу. This thing's jammed. Ну, мы адсюль, насамрэч, мы дасталі ўжо гэта карткі. Знову музыка пропала, знікла. Божухна. Я цяпер зайду гульню. Толькі захавацца. Тут жа няма аўтасейву. Страшна. Зараз табе якраз будзе пачатак. Панастальгіруеш. Так, які год? 9-го... Не. Карацей, у 2002 годзе, все правильно. На Винде выйшла. У 2002 годзе. На PlayStation, у 3-м, на Windows Mobile 6-м. Там уже ўсё астатняе. Нават на Switch ёсць. Божухна. Не-не-не, мне здаецца, мы ўжо там усё зрабілі. Не-не-не, ты можаш падказваць, таму што гэта не тое, што мы будзем праходзіць гэтую гульню на стрымах. Я яе ўжо праходзіла, таму нармальна.
Можна падказваць спакойна. Гэта калі я першы раз у нешта гуляю, то гэта, канешне, істотна. А тут я ўжо гуляла, просто сама не памятаю нічога. Добра, мне здаецца, што яно мусіць быць там наверсе. Таму што гэта лагічна. Все тут, канешне, у гэтых гульнях, што ў першай, што ў другой частцы, столькі бэктрекінгу, гэта проста неймаверна. Я вось памятаю, у другой частцы, у першай лакацыі, там вось горад расійскі, не памятаю, як там ягоная назва, там жорстка з бэктрекінгам, проста немагчыма. А не, блин, слухай, маеш рацыю, вось, з адчыненымі, адкрытымі шуфлядамі трэба было павярнуць. Маеш цалкам рацыю. Ты малайчына. Такі мусіць быць. Там сапраўды мусіць быць двайная. Дзякуй вялікі. Зара будзе. Вось вы сказалі, і ў мяне ў галаве успамін, як гэта мусіць выглядаць. Таму... лоу. This thing's jammed. This thing's jammed. Мені здається, там з червоним. Якое? Але давайте по чарзе. А, не, вось гэта. Чего, побегли. Цяпер усё як мае быць. Дзякуй вялікі за падказкі. Окей. У хатцы здыхліка цяпер мы. Вось. Можам паглядзець на труну Ханса, там нічога не будзе. Ось. Гэта крыцей. Нібыта ён зваліўся з гары і памёр. Але гэта няпраўда. Вось гэта Ганна. Усе астатнія продкі. Цяпер мы з гэтай штукай мусім ісці, мне здаецца, знову да натарыюса, каб ён нам сказаў, што ён бачыў, на чым гэта можна прайграць.
Просто паглядзіце, мне так падабаецца тут гэта вось атмасфера. Яна такая тужлівая, але дуже прыгожа. Вельмі класна. Лепшая лакацыя. Ну, калі быў я не ведаю. Як вы ў гэтыя хорары гуляеце? Блин, які хаты класныя. Блин, не туды місклікнула. Упс. Вітаю. Ось, нам цяпер сюди знову. Адзін чалавек, які нам можа нешта вартае сказаць. Миссис Клик. Oh no, I forgot the notary will be resting. Это я. Так. Я веду куды? Ага. Невже ми мусимо самі йти на фабрику? А, во! Найс. Клас. Уф. Сьогодні я не міс Богема, сьогодні я міс Клик. Кожен день. Кейс. Не. Ага. Угу. Ну тут все не настолько жорстка, разумееш, він збег не дзеля таго, каб ладзіць нешта, рабіць нешта дрэннае. Яго там у гэтай труне і не было. Ягоны бацька інсцэніраваў ягоную смерць свайго дзіця. Ой, духота зараз будзе. Тут трэба... А памятаеце, чым мы займаліся ў трэцяй частцы? Чым, магчыма, будзем займацца у чацвёртай? Збіраць Оскара! Капздец. Усе часткі яны такія. У кожнай мы збіраем клятага Оскара. Збярыся, Оскар. Это что? Мыши-павуки? Пик-пик. Ла-ла-ла-ла. Не, ну... Тут гэта без чаркі не разбярэшся. Трэба дапамога. Ясно. Хто ў каго злямзіў? Нам трэба ісці, я зразумела. Все, я вспомнила, нам трэба ісці ў кабінет. У кабінеце будзе прайгравальнік для... Вось, ён мусіць быць дзесьці тутака.
Нам трэба прайгравальнік для гэтай катушкі. А вось. Во, прайгравальнік. Гэта тут маманты? Так, так, тут маманты. Ось, катушечка. Мы... Вось. Hans, where are you hiding? We've got to go home. We're late. Very late. Anna, over there. What do you mean, over there? Please, Hans, we've got to go. It's a secret. You've got to swear. Okay, okay. I, Anna Vorarlberg, swear to my brother Hans to never ever mention this to anyone. It's right there! You see? But it's dark in there. Don't worry, I took a lantern. From the factory. Girls, honestly. You won't look so clever when Father notices you've stolen one of his lanterns. Oh, I'm all covered in mud because of you. Look, Anna. Look. I've seen paintings like this in a library book. They're like... You swore, Anna. It's a secret between you and me. Hey, look. There's something else up there. Oh, come on. It's like a toy. I have to have it. Give me some light. But Hans, it's much too high. Do be careful, Hans. Hans, be careful! For weeks, my brother lay in a coma, hanging between life and death. And then one morning he opened his eyes, but I knew he would never be the same again. We never did return to the cave, and to this day, I have never ever betrayed our secret. Вось, карацей, хлопчык зваліўся, гэты Ганс. І з тых часоў ён быў у коме, а потым перастаў... Карацей, ён перастаў быць сабой. Ну, стаў іншым, карацей. Вось. І Ганна нікому не распавядала гэты сакрэт, і яны больш ніколі не вярталіся у гэтую пячору. Так, цяперака, мне здаецца, куды нам ісці? А, ось, в прынцыпе. Вось цягнік. Гэта цудоўна. Гэта ліст ад Ганны для Ганса. Ён напісаны прыкладна з месяц таму. І гэты цягнік, карацей, яго стварыў сам Ганс дзеля таго, каб ягоная сястра прыехала да яго ў госці. Вось. Апошняе, што засталося, цягнік ужо гатовы. Ну... Давай, я... дазволю. Я не ведаю, чаму яно зацэнзурыла, але які. Карацей, вось ён стварыў гэты цягнік дзеля таго, каб ягоная сястра да яго прыехала ў госці нарэшце. Ён ужо гатовы амаль што. Адзінае, што засталося, гэта пабудаваць Оскара. Таму што ён машыніст гэтага цягніка, без яго ён нікуды не паедзе. Так, а вось гэта... Ага, гэта нейкія...
тое, што яна не заплаціла, і нейкія даўгі былі. Окей. Ну і вось яна таму і прадае гэтую фабрыку. Oh my gosh. Invoices, invoices, more invoices. I never knew the factory was in such a bad way financially. These last 2 years must have been very hard for Anna Vorarlberg. Ну яна, карацей, паходзе апошнія сродкі пускала на гэты цягнік, каб нарэшце сустрэць брата. Ну, нам засталося толькі сабраць Оскара. І збіраецца ён тутака, калі я не памыляюся, ці там яшчэ нешта трэба зрабіць. Тут, караціна, трэба напстрыкаць. Я не памятаю, што трэба напстрыкаць. І здаецца, там і ўнізе нібыта трэба нешта зрабіць, але я не памятаю, калі хтосьці ў чаце ёсць. Doesn't look like that works. То дапамажыце, калі ласка, бо я шчыра, я не памятаю, як гэта ўсё робіцца. Doesn't look like that works. О, ага, трэба зрабіць так, каб усе вагенчыкі загарэліся, ці што? Doesn't look like that works. Халера яго дзяры. Каб я памятала. Ось сюды трэба нешта. If that's going to work, it looks like something's missing. Трэба пайсці падаследаваць, атрымліваецца. Некая тут духота. Вам цікава хоць, а то я тут сяжу, пяржу. Так, картку я памятаю, я не памятаю, дзе яе трэба браць. Мабыць, яна мусіць дзесьці быць тут такая. С тобой ясно. Тебе тут не было 20 год тому. Тебе можно. Ой, напевно, хутка спать пойду. Вось. Карацей, яна вось гэта пісала з апошніх сіл. Карацей, не дописала. Шкода Ганну. Oh my gosh. Invoice. Это не тут, так, карацей. Ну, придется высветлять там, в іншому месте. Ось гэтая лінія, на якой робіцца. Ой, якое ўсё тут трошки падмыленае. Страшная штука. Ага. Ось тут так само треба. Doesn't look like that works. Ясно. Пчол у нас нема.
А, все нормально, яно завядзецца. Гэта завесці цягнік. Такім чынам трэба. Я памятаю. Знаёмы механізм. Всё? Яна не бяжыць гэтую. I don't need to do that again. А, яно ўжо вось тамака, ясна. Ну, я была... Добра, мне ўжо было в 2002 годзе. Нормально, я ўжо в школу ходила. Але кампухтара ў мяне яшчэ не было, тому я не гуляла на рэлізе ў гэту гульню. У нас кампухтар у хаце з'явіўся... Ага, мы запустили завод. У нас кампухтар з'явіўся в 2005 годзе, калі я не памыляюся, то бок... Вось, мы запустили завод, найс. Вось тут робіцца Оскар. У іншым месцы мусіць быць цягнік. Вось тут цягнік мусіць быць. Калі я не памыляюся. Не. Тут нічога. Зразумела. Не-не-не, Оскара, каб яго ж трэба спачатку зрабіць, каб з ім паразмаўляць. Картку? Я не памятаю. Вось цягнік. Блін, як прыгожа, якая стацыя. Не, тут насамрэч не так шмат. Трэба яго проста сабраць, і ўжо можна рушыць далей. Як прыгожа, капздец. Я не магу. Ось! Цягнік. Той самы цягнік. Але нам пакуль што рана. О, чалік. Вось, такой штукой можна завесці цягнік. На ўсіх станцыях такое будзе. Ага. Механізм абсолютно знаёмы. Ха-ха. Чех. Так бы мовіць, скіл не прап'еш. Добра, ось. Той самы цягнік. Ух. Успаміны. Так, гэта я ведаю, што сюды. These shelves look as if they're made for valuable objects. Ага, я ведаю, што сюды трэба пакінуць.
прышпільна, што гэта ўсё можна праслухаць на працягу цэлай гульні у любой момант, калі ты тут заходзіш у цягнік і можаш зноwu ўсё паслухаць, ўсё паглядзець. Ну, гэты цягнік, вядома, рабіўся для Ганны, каб яна магла ў любы момант паглядзець і паслухаць. Блін, ці мы зробім Оскар, ці я задушуся раней. Блін, ужо позна, дарэчы, нешта я засидзелася. Мне здаецца, мы ўжо у першую частку гуляем больш, чым у The World Before. Что? Який цилиндр на вулиці? Так, що тут нічого більш нема. Пакуль менш, пакуль. Блін. Ну, з Чалікам нельга пагутарыць. Ён занадта адданы сваёй справе. Что для органа? Які яшчэ адзін цилиндр? Дзе? Што? Што? Я згубілася. Я занадта ўжо сонная па ходзе. Для таких складаных гульняў. Уже заблукала на вот тут. О! О! Цягнік для орегано. Ну, можна і так сказаць. Будзем лічыць, што гэта цягнік для орегано. Хай музыка глушить мои почуття, я губляю свой боль серед шерых дворов. Блин, якая станцыя, вы просто паглядзіце на гэта. Вау. Прыгажосць. А хто за 15-20 год будзе памятаць сэнс у тым, што пасля будынку трэба было выйсці на вуліцу і нештачка зрабіць? Згодная. Вось тут картка мусіць быць, напэўна, не? The door's locked. Ой. But I've still got to get in there. Алехандра, вітаю ў каціным клубе, спадзяюся, табе тут спадабаецца. Так, у нас зачынены дзверы, але мы ж гэта... Мы ж не абы што. Мы можам сабе рады даць. І без гэтых вашых дзвярэй. Ну, конечно, тут будзе зачынена. Таму трэба ісці да хаткі да садоўніка некага. І шукаць там. Ці нешта такое. О, Хайзер. Good morning. You've got a magnificent garden here. Вітанкі. Цудоўны у вас сад, спадарня. Oh, please don't talk about it.
Since my gardener automaton broke down, there are weeds everywhere. You can't imagine how much work it takes me. Добре. Гэта яна паскардзілася на тое, што ейны аўтаматон не працуе, таму сад насамрэч выглядае суперпагана. Мед твоя суперпагана. Так, тут зачыненая, таму ідзем у адчыненае. No point. Пачым. О, хай. Это мне. Гэта для той лесвіцы, якая каля хаты стаіць. Прыгожа, сумная, прыгожа. I need. Так. Вось у трэцяй частцы рэальна не хапае вось усіх гэтых механізмаў, таму што увогуле сэнс гульні у гэтых вось механізмах, у пазлах, звязаных з гэтымі механізмамі. А у трэцяй частцы, як вы памятаеце, такога амаль не было. Я радавалася шторазу, калі нешта ўвогуле падобнае траплялася. Так, давайте. Блин, я ткнула не туды. Складана. Ага. Сюди. Ось. Тённик органи. Вось тут яна опісвае падзеі, што нешта жудаснае сталася з Гансам. Як яна хвалявалася, пакуль ён быў у коме. Потым ён вярнуўся з жыцця. Але карацей ён змяніўся. Яго складанасці з тым, каб перасоўвацца. Яна... Пакуль адно слово можа сказаць, гэта мамант. Так. Курсор адзябягае. Пасля потым ягоны бацька забараняў яму выходзіць з пакою. Бацька нешта муціць. Карацей, потым яна разумее, што ён не проста так. Карацей, з ім сапраўды нешта здарылася пасля таго, як ён зваліўся. Бацька яго назваў словам, якое на твічы асуджаюць. Але сестра шчаслівая, Ганна шчаслівая, што, у прынцыпе, Ганс жывы, таму ўсё класна. Вось. Пасля яго там ганяюць па дактарах. Карацей,
дактары кажуць, што ўсё кабздец, хлопчык назаўсёды застанецца ну, карацей, ментальным, не інвалідам, ну, карацей, вось. Не ведаю, як гэта перакласці. Mentally impaired. Вось. І physically impaired. Карацей, ён інвалідам стаў. Не ведаю, ці гэта паліткарэктны зараз тэрмін. Я заблыталася, шчыра кажучы. Ну, вось. Карацей, але на фабрыцы ён мае чым заняцца. І карацей, на фабрыцы ён пачаў рабіць разныя класныя штукі, ёй у якасці падарункаў. Вось, всялякія класныя штукі. Але бацьку ўсё адно ўсё не падабаецца. Вось, а яны там ўсё больш і больш сруцца з бацькам. Ганна паехала там вучыцца, бла-бла-бла. Потым ўсё скончыцца з тым, што бацька вырашыць проста зрабіць выгляд, што Ганс памёр, таму што яму занадта складана. Ён там, карацей, пасварыцца з бацькам, і ў выніку бацьку будзе прасцей, каб лічыць... Ганс вырашыць збегчы, мне здаецца, з фабрыкі. Вось. І ў выніку бацька не зможа з гэтым змірыцца і заявіць, што Ганс памёр, і, карацей, доктар гэта таксама пацвердзіць. Ганна спачатку захоча збегчы услед за Гансам, але яна не змагла пакінуць свайго бацьку, і плюс і акрамя гэтага яшчэ яна не змагла пакінуць свой родны горад і завод. Вось. Боже, зноў 37 мне. А што, гэта сапраўды 37? Пачакайце. Я не звяртала на гэту увагу. Не, 30. Ха! Гэта адбываецца ў той самы час. Ага. Ясна. Так, мабыць, гэта дзяўчына, якую мы бачым у 4-й частцы, мабыць, яна будзе ведаць Ганну Фаральберг. Блін, цікава стала ажно. Не, ну тут варта гуляць ужо, што ж ты зробіш? Тут нічога няма. Так, карацей, Ганс з абмежаванымі здольнасцямі. Хлопчык. Блін, нешта я не знайшла тут нічога карыснага. Блін. Штосьці я прапусціла, напэўна. Эх. Пайду на фабрыцы, патыкаю на гэтым пульсе штосьці. Абстрыкаю, мабыць, нешта атрымаецца. Блін, клёва, калі там сапраўды гэтая вось лінейка, яна ўсё адно будзе звязаная з Фаральбергамі, тым болей з Ганнай, таму што мы па сюжэце, ну, мы шмат даведваемся і пра Ганну, і пра Ганса.
Але Гансу ўсё адно больш часу адведзена. Класна было б даведацца больш пра Ганну, напэўна. І ўвогуле гэты горад убачыць у яго найлепшыя часы. Doesn't look like that works. Ага. Doesn't look like that works. If that's going to work, look. Ясно. Блін, ну мы не знайшлі тут нічога. Мабыць, гэта трэба ісці... напэўна, гэты дзённік трэба да натарыуса прынесці. Я ўжо не памятаю. І натарыус нам нешта выдасць. Вітаночкі, вітаночкі. Я, напэўна, хутка... Калі я гэта не да натарыуса, напэўна, я буду сыходзіць. Я думала, зараз я за гэты стрым хуценька збяру Оскара і карацей скончу з гэтай лакацыяй і можна будзе ісці спаць. Я такая ўся класная прыбягу зараз, але нешта ў мяне як у класнай пакуль не атрымліваецца прыбегчы. Таму, магчыма... О, малаточак! Вітаю, малаточак! Вітаю! Бачыш? Я таксама у старыя гульні гуляю. Незапланавана. Вырашыла маладому пакаленню паказаць дзядоўскія прышпілы. На нарэд, ну, слухай, 2 каточкі. 2 каточкі. Гэта лепш, чым 0 каточкаў. Я вельмі ўдзячная за 2 каточкаў. Тут паходзі. No need to go down there. Ага. Не. Ён, паходзі, яшчэ спіць, гэты дурань. Каб я памятала, куды мне ісці. Oh no, I forgot the notary will be resting. Блін, ну що, я цяпер дакладна не памятаю, куды мне рушыць. Нібыта гэтага хлопца трэба знайсці, каб ён нешта аддаў. Блін, знову згубіла курсор. Гэта трэба ісці у бок пячоры, мне здаецца, і там будзе гэты хлопчык. Ці не? Блін. Не. Пайду гугліць, карацей. Калі тут хутка, то зараз скончу. Руш наперад. Я памятаю, што там супер душна збіраць гэтага Оскара. Гартаю. О!
Ага. Все ж таки я там пропустила. Ты спать. Добраніч. Я, напевно, так само зараз спать пойду, тому що я уже, щиро кажучи, я вже вирубаюся. Відчуваю, що мені треба все ляжунькать. Тільки зараз пойду в это... у сидибу. Добраніч, Орегано. Карацей, сутнасць гульні у тым, што мы на працягу ўсей гульні шукаем Ганса Фаральберга з дапамогай гэтага вось заваднога цягніка і Оскара. Рушым па той чыгунцы, якую пабудаваў Ганс за ўсе гэтыя гады. Мы там праязджаем па месцах, якіх быў Ганс, і для якіх шмат чаго зрабіў, пабудаваў. Вось. Гэта ўсё дуже цікава. На працягу гульні атрымліваецца больш даведацца пра яго. Вось. О. Ось чаго мы прапусцілі. Mammoth. You draw mammoth for Momo? Ah, Momo, it's you. You scared me. Вось. А не, это ўсё тое ж. Вось тут мамонт. Нам трэба нейкая паперка. Бярем у яго паперку, бярем чарнілы. Пэцкаем. Отрымливается piece of art. What are you doing in here? Momo want mammoth. Sorry, I have take paper and pencil and draw mammoth for Momo. You don't give up easily, do you? Ён нам і пенсіл дає. Все цудовно. Tell me, draw. Momo? Все, ідем. Нават чарнілы не спатрэбяцца, потому што у нас ёсць аловак. О, гэта Ганс намаляваў. Дарэчы, Ганс. Глядзіце. Мастацтва. Momo. Momo. Momo? Thank you. Momo happy. Oh, now follow secret. Momo show his secret to Kate. Ён, карацей, пячору па ходзе пакажа.
Так, ён бежыць у пячору. Всё, вось ключки ёсць у каго. Вось прыгожа, каб здзецца, просто паглядзіце на гэта. Жесть. Які краєвід. Все, прийшов. There you are, Momo. This Momo come here often. Momo like make splash in water. So you reckon the cave disappear? Anna say no. Caves don't go disappearing like Momo like thing. I think that's just as... Momo? I can't go that way. А, тут треба... Добре, вона зламана. Все, напевно... Блін. Напевно, варт спиніться, тому що я нечто загулялася, хотіла показати на півгодинки, і я вже кілька годин гуляю. Все. Я думаю, що на гэтым ознайомляльная частка першай Сібіры мусіць скончыцца. Все. Давайте захаваюся. Сейв. Вось, так яна выглядае. Таму все, можете, калі што, калі не бачылі, цяпер вось убачылі, можете цяпер казаць, што бачылі першую частку трошачкі. Разумееце, пра што гаворка. Добра. Я думаю, што на гэтай ноце мы з вами можам, у прынцыпе, разыходзіцца, потому што я ўжо, думаю, мне бачна, я ўжо просто помираю, хочу спать. Что, F? У меня стрим зляцеў, ці што? Мне не показывае нічога. Давайте погляджу, кого можна зараз зарейдить. Ой, Шаграэль, зараз ёсць цудоўна. У доту. Куды мне ў доту? Ты што, ў доту сёння гуляў, ці як?
Крацей. Дзякуй усім вялікі за гэты стрым. Нешта я трошкі не па плане пайшло. Але, крацей, калі па выніках, то мне спадабаўся пралог The World Before, таму, магчыма, мы працягнем гуляць, тым больш, што моя рука, як бачыце, яна не асабліва спяшаецца з тым, каб захіліцца, таму, мусіць быць, гуляем у гэта, таму што гэта дакладна гульня, у якую можна гуляць адной рукой, і гэта самае галоўнае. Вось. А цяпер дабраноч, мае дражэнькі, салодзенькіх вам сненняў. Спадзяюсь, у вас будзе цудоўная серада, ўжо баком асабліва. І так, дарэчы, на гэтым тыдні неверагодна, алды зразумеюць, так бы мовіць, на гэтым тыдні у чацвер будзе, як у былыя часы, стрым, дзе вы будзеце абіраць гульню. Вядома, мне прыйдзецца нешта прыдумаць, якія гульні можна будзе пагуляць, таму што у мяне абмежаваныя магчымасці зараз, але як у былыя часы, спадзяюся, будзе весела. Панастальгуем разам. Всё, а цяпер усім дабраноч і перадайце прывітанне гаспадару Шагрэлю. З чаго выбар будзе, я пакуль не ведаю сама. Паглядзіце. Вечеринка, а у меня тут такая вечеринка, усё котится вниз, нервовый рефлекс. Вечеринка, а у меня тут